Добрый дзень. Добрый дзень. Зараз правяраем усё, гук ёсць, відэа ёсць. Усё цудоўна. Вітаю ўсіх. Вітаю. Мы ўжо не тое, каб працягваем Death Stranding, бо сюжэтку мы скончылі. Оп. Так, зараз я гук сабе адраўняю, каб не занадта голасна было. Вось. Мы прайшлі асноўны сюжэт, ужо ўсё зроблена, таму можа быць будуць абмеркаванні нейкія таго, што было па сюжэце, нейкія моманты, штось такое, могуць быць спойлеры. Ну, спойлеры прям 100%, таму што мы унутры Death Stranding другога, а мы можам вольна абмяркоўваць, што ў нас тут адбывалася альбо адбываецца. Падаецца, альбо там голас чуў. Вось. Але сама ўжо сюжэтка як бы сама па сабе яна скончылась, таму будзем рабіць дадатковыя квесты. Рабіць іх будзем на гэтым тыдні. У цябе неправільны абед. Ну, не пашчасціла. Мы будзем у асноўным займацца дадатковымі квестамі. Мы будзем паляпшаць адносіны з персанажамі, можа быць яшчэ нейкі контент дадатковы паробім, які ёсць. Трэба глядзець, што там ёсць увогуле. Там гаворка была пра таго пакемону сабраць вось гэта. Але для мяне, ну для мяне асабіста, я думаю, самае цікавае было бы адчыніць вось гэта дзве лакацыі, з імі заняцца. Мы гэта і паробім. І падвысці адносіны з персонажамі. Вось, і гэта мы якраз такі і зробім. Мы зараз у Вестфорт-ноце, у нас нейкі набор там груза ёсць, абы куды у розныя месцы. Прям... Чакайце-ка, гэта што? А чаму на спіне... А што ў мяне на спіне тады? Рацыёны і абразцы метала. Інжынеры і лабараторыя. Eastern Environmental Laboratory. А гэта ўсё ў горы, так? Ого, не халеры. Гіганцкае паведамленне. Вітаю ўсіх. Вячеславіча, Эргана, ўсіх вітаю. У Тьютары зараз Дельтора спаміць Франкенштейнам. Адзін рэжысёр, у якога я магу глядзець хорары. Падумала, што як жа яны падобныя з Кадзімай. Могуць паказаць нешта ачмурэнна паэтычнае, адначасова жудасна і прыгожае, разбіваючае сэрца. А потым вось вам бойка гіганцкай істоты з гіганцкім робатам. І робатам мы дадзім велічэзны меч, які пахне бэзам. Так. Ёсць такое ў іх. Я думаю, ім вельмі лёгка адзін аднаго паразумець. Так, Eastern... Ага, гэта ў мне... Усе грузы на спіне, гэта ў горы. А мне зараз... Мне бы варта ў горы прывезці груз. Прям варта было бы. Ёсць толькі адная праблемка з гэтым. Гэта... Ну, дыстанцыя. Як бы... У мяне зараз груз, які вельмі незручны туды. Ведаеце што? Мы хутчэй за ўсё гэты груз даверым іншым людзям. А мне, можа, гэта квесты ўвогуле я ўзяў і не заўважыў. Не, квестаў у мяне няма. Давайте гэты груз скінем і будзем рабіць канкрэтна квесты. Квесты яшчэ дадатковых лайкаў прыносяць. Згублены груз гэта добра, але іншыя людзі могуць за нас даставіць яго. Плюс у нас яго так шмат, што я бы не стаў замарочвацца. Вітаю, Тэнчык. Ось, як і абяцаў, будзем праходзіць на гэтым тыдні дадатковыя квесты ў Death Stranding другім, то бок панядзелак, аўторак, серада. І ў чацвер мы гуляем тое, што выпало на рулетцы, і ў пятніцу тое, што выпадае у нас, перамагае ў чацвер. Усё як звычайна, на наступным тыдні мы пераключымся на... Ну, залежнасці можа быць, калі ў нас там штосьці вельмі будзе хацецца нейкі контент зарабіць. Я яшчэ падумаю, можа быць, мы працягнем Death Stranding, але план быў... Зараз, пакуль план застаецца Divinity Original Sin 2, будзем гуляць у яго. Пагуляем у яго як мінімум тыдзень, то бок 3 стрымы, можа быць больш. Я б, можа быць, некалькі больш стрымаў зладзіў, таму што вы вельмі настойліва галасуеце за яе. Ось. Хацеў бы гэта падтрымаць і пагуляць у яе. Вядома, што поўнасцю не прайду, там яшчэ да халеры ў яе контента. Ну, Divinity Original Sin 2. Але хацелася б нейкі яшчэ перапынак зрабіць на рулетку, то бок, ну, як мы робім час часу паміж вялікімі гульнямі, цэлы тыдзень па рулетцы зрабіць. Вось такое я жадаў зрабіць. Я думаю, гэта зраблю пасля Divinity Original Sin 2. Можна ў спіс пакуль не дадаваць? Не, дык чаму бы не дадаць? Вы проста трымаеце больш стрымоў. Кота гарбуз я пабачыў? Так. Ён быў. А што ў мяне гэта рэсурсы, хутчэй за ўсё, на спіне? Я магу іх закінуць сюды?
Так, перапрацоўка. А, іх тут перадоз. Правильно. А, металл, усё, металла можна запихнуть, чаму бы не. А вось сплавы тут не поместятся. Давайте с собой возьмем... А, як я их возьму-то? Хотелось бы их звесці адсюль. Я ж просто зараз дашкою карыстаюся. Так. Так, глядзім квесты. Давайте паглядзім квесты, і потым будзем вырашаць на аснове квестаў, што мы робім. Квесты тут ёсць. Дастава керамікі. 24 кілаграмы. Нам патрэбна гэта. Здабыць згублены груз. Так, жадаю. Музыканту дастаўку жадаю. Слухайте, за гэтым усім мне патрэбна моя машына. Мы зараз вазочак гэты на нашу дашку адправім труну на перапрацоўку. Так, где она там? Таму што я зараз, мне спатрэбіцца грузавічок для маіх мэтаў. Так, ёсць. І зараз мы машыну сабе раздрукуем. Гараж. Можа быць, кагосьці машыну ўзяць. Ну, нормально, насамрэч нормально. Я думаю, ўсё возьму ось чалавека машыну. Няхай будзе. Сюды мы загрузім сплавы, таму што нам на дарогу могуць спатрэбіцца. І будзем катацца на машыне, будаваць адначасова дарогі і заязджаць у месцы. Дзе-небудзь гэтую машыну пакінем, калі, ну, абяру момант, скажем так. Так, гараж ёсць. Забраць рэчы. Вось гэта ўсе у машыну пайдуць. Сплавы. Далей бярем заказы, бяром кераміка дастаўка, гэта ёсць, гэта ёсць. Гэта нам не па дарозе, мы у той бок не адправімся. Гэта нам таксама не па дарозе, таму пакінем пакуль вось гэтай грузы. Іх забіраем. Гэта ўсё нам у грузавічок. І нам патрэбна яшчэ рыштунак. А чаму у нас ніякага рыштунка няма? Абсалютны 0. Як мы так скончылі учора, я не памятаю. Цікава. Ось, працягвайце галасаваць на Divinity Original Sin 2, таму што поўнага праходжання я не зраблю, але серыя стрымаў будзе. Вось. І калі вы будзеце працягваць прасоўваць яе, то у вас атрымаецца і больш стрымоў за, ну, на тыдзень, як бы. І мяне гэта натхняе яшчэ больш працягваць прасоўваць гэтую гульню. Вось. Так што нармальна ўсё. Давайте... А чаму так прям шмат я магу іх унесці? Давайте, няхай будзе. Не, давайте 5. Мне больше не патрэбна. Цікава, куды ўсё падзелася. Так, стандартны наш набор. Одна лесвіца, одна драбіна, один якар, один ПКК. Пра розніцу першай і другой частцы. Для мяне ў першай Death Stranding было 3 галоўныя кропкі. Сэм, Амелія і Кліф. А ў другой атрымалася одна галоўная. Сэм. Так, я не паспеў. А самай трагічнай фігурай быў Кліф, бо нам адразу даюць пра яго нейкую інфармацыю, хоць і без падрабязнасцяў. Кліф. Пачакай, Кліф? У сэнсе, што ў першай частцы, я зразумеў. Бо нам адразу даюць пра яго нейкую інфармацыю, хоць і без падрабязнасцей. Бацька, які жыў вайной, але не змог абараніць сваю сям'ю. Таму і фінал ягонай гісторыі напрыканцы гульні робіць такое ўражанне. А другой самая трагічная гісторыя самая. У яго вышэйшай эмацыйнай кропкай адчуваецца прызнанне смерці Лу. А напрыканцы для мяне дамінуе не вяртанне Лу Tomorrow, а ахвяра Фрэджайл. Але гэта падчас усёй гульні мы гэтага не ведаем, толькі адчуваем, што нешта не тое. Таму такога катарсісу не атрымоўваецца. На гэтым фоне не купляецца гісторыя Ніла Ваны.
Угу. Я клиф, я думав, що такий, блін, а який клиф у нас був у другій частці, я ніяк, ну, так прочитав просто. Ось. Ну, я разумею. Ну, як бы не лічу гэта прям прэтэнзіяй нейкай, але я разумею, пра што ты. Яно ёсць. Яно праўда ёсць, яно па-іншаму размеркавана. Але, ну, нейкая даволі тонкі момант мы абмяркоўваем, на мой погляд. Болу з сабой возьмем, і стікі ганнам спатрэбіцца для містера Impossible там. І баявую гітару... Так, ну гітара універсальная, але яна можа забіваць людзей дальнямольнымі атакамі і ёй нельга карыстацца ў дальнім бою супраць людзей. Ось. Не бярем пакуль яе. Давайте гранаты пісталет. Прям усё з нуля я друкую. Дзесьці можа на Магеллане забыў рэчы забраць. Падаецца. Гранаты крывавыя і ўсё, мне месца мне скончылася ўсё. Давайте зробім тое, што зрабілі. Таму што літаральна у меня скончыліся рэсурсы нейкія на... гэта максімальны просто запас розных прадметаў, якіх можна зрабіць. Так, гэта ёсць тады? Зараз зробім яшчэ. Можна гэта... гэта не змяшаецца. Так, давайте-ка разбяромся з нашым... можна ж вось. Аўтаразмяшчэнне, бачылі, гіганцкая просто стол з гэтай усяго быў, і мы імгненна ўсё разабраліся. Што у нас на баку вось гэта вісіць, мяне цікавіць. Пачаткі хутчэй за ўсё, так? Яны... Так, гэта пачатачкі. Іх апрануць. Усё, падаецца, мы... Нармальна, сабраліся. Не прытаньце, другая частка таксама кранае, просто атрымоўваецца пік эмоцый для мяне не ў самым фінале. Гэта нармальна. Ну, як бы... Гэта па-іншаму трошкі структураваная гісторыя, не такая... Ну, гэта як бы... Просто па-іншаму падыход. Ось. Але ён парушае чаканні. Вось што я скажу дакладна, ён парушае чаканні. Давайте... нам дакладна патрэбны гранаты, якія ловяць гэтыя самыя... BT. Вось іх нам патрэбна, таму што калі пакемон, які вылезе, мы яго не зловім. Так. Вось. Ну і, в прынцыпе, ўсё, я падрыхтаваўся. Можа быць, што-небудзь яшчэ нейкія паляпшэнні тут можна ўзяць. Гэта ў нас што? Нешта там паляпшэнне для MP снарадаў. Гэта файна. Зарадка на усялякі выпадак нават з батарэйкі Сэма. Больш стрэнг контрактаў. У мяне просто, па сутнасці, у мяне няма куды... Оп. Можна аўтаматычна яго пераразмяркоўваць нават. Ну ладно, давайте, няхай ўсё гэтае будзе. Таму што, чаму бы не, у мяне памяць гэтая расце, а выкарыстоўваць я няма куды. Это ўжо не такі тактычны выбар, як у пачатку. Нам патрэбна заехаць зараз да музыканта, аддаць груз. Потым мы пад'едзем да... Там, ну, па сутнасці па шасэ будзем катацца зараз. Не, пачакайце, музыкант не па шасэ, ён нават у іншы бок. Ось сюды. І можам абавязкова музычку ўключаем, таму што у нас будзе сёння чыловая такая штука. Робім, калупаем нешта дадатковае. Можна вось... дадаць трекі яшчэ, Woodkid. Там прапушчаны ёсць. Low Roar, даволі шмат трекаў дадалося. Silent Poets. Дакладна мне з трекаў панапрылетае. Ужо пачало прылетаць, дарэчы. Ну як, не страйк. Гэта самае. Не, спадзяюся, гульня не занадта класная, таму што мне падаецца, можа быць. Ладно. Мне падаецца, она класней стала для мяне нават.
Так ось, не то, каб страйки прямо напрямую прилітають, прям страйки. Зараз, дайте момент. Зараз крыху павінна працішыць да больш стандартнага. Ну, там некія штукі забіраем сабою. Дык вось, не то каб страйкі прылятаюць, але абмежаванні на пэўныя краіны прылятаюць, але я нічога з гэтым не раблю, ну, на ютубе, вядома. Вось, на Твічэ я нават не ведаю, колькі ён там вырезае ўвогуле. Мяркую, калі сама буду гуляць, ведаючы пра фрыджайл, будзе трохі іншае меркаванне. Я думаю, што так, гэта даволі такі моцны момант, які я разумею, што нешта не тое адбываецца, але выключна на ўзроўні адчування. Абсалютна нічога мне не падказвала, што яна прям... Ну, як былі моманты там трохі, на якія падказвала, але мне нічога гэта не трыгернула. Я проста зразумеў, што нешта адбылося, калі атакавалі фрыджайл. І я спачатку нават падумаў, што яе забілі, ну, фрыджайл. Проста яна жывая, і я такі, ну окей. Так, значит, усё ў парадку. Это у нас што? Нешта разваленае. А, вось так можна паглядзець. Хімікаты знішчаныя. Давайте музыканту будем прывозіць тут навокал раскіданага рознага. Музыкант же нам трекаў новых яшчэ накідае. Ось, а так, другая частка, я вось, ну, трошки прасядзеў з гэтай другой часткай, прадумаў, скажем так. Прайшоў пэўны момант, то бок у нас колькі мы у сераду гулялі, так? То бок амаль тыдзень прайшоў. Я ўжо магу трошки па-іншаму ўспрымаць яе. Скажу, што так, у яе кульмінацыя яна трошки яна адрозніваецца. Па адчуваннях, яна проста іншая для мяне. Не тое, каб там яна... Так, там не бачу ні халеры. Оп, забралі. Я узгадаў за што мне спадабалася першая частка, і гэта выключна не пра... Не з-за таго, што там структура нейкая пабудаваная, альбо персанажа нейкая, ну іншая, альбо там тэматыка нейкая, там для мяне тая альбо не тая. Зусім за іншай прычыны. Першая гульня пра адзіноцтва такое, прям адзіноцтва. Сумнае адзіноцтва Сэма, у якім ён сам сябе як бы закрыў і сам у ім сядзіць, так? Вось пра гэта першая частка. І тое, як ён пакрыху пераадолевае, дапамагаючы іншым, як ён пераадолевае сваё адзіноцтва, скажем так. Вось. І гэта, мне падаецца, тэма, якая шчыра, ну, мне падаецца, тэма адзіноцтва, яна... Страта, яна таксама для ўсіх ёсць, ну, тэма. Просто ва ўсіх па-рознаму. Страты бываюць вельмі розныя і зусім па-рознаму пражытыя, так? Вось. А вось з адзіноцтвам, мне падаецца, тэма гэта бліжэй да людзей. Найбольш актуальная, што ли. Вось. І гэта з большай ну, як бы мне падаецца, прасцей успрымаецца. Вось, яна мне гэтая тэма спадабалася, яна была такая прям самотная, цяжкая, такая цякучая, не балюча цякучая, а, ну, такая непрыемная, а вось, ну, яна такая самотненькая просто. І ты пакрыху гэтую самотнасць як бы праходзіш разам з Сэмам. Вось гэта было ў першай частцы. У другой частцы іншая, то бок гэта як бы... Я разумею, што гэта лагічная працяг, што гэтая самотнасць, адзіноцтва, яны перарастаюць у падтрымку, якая, ну, пры тым, як ён згубіў Лу, то бок гэтае аб'яднанне, скажем так, адбылося. Ці мы зможам адсюль з Тікіганам дацягнуцца? Вось, гэтая самотнасць і адзіноцтва, яны у выніку перараслі ў прывязанасць, якая прынесла яму страту, але ў той жа момант вакол яго былі людзі, ён быў не адзін. Ось. Такое вось разважанне ў мяне з'явілася.
Пры гэтым можна сказаць, што першае... О, ты куды паляцеў? Бачылі? Я б спрабаваў, там ён за каменчык зачапіўся і улецеў, хрен ведае куды. Ладно, ну, ніхто нічога не бачыў. Груза... Сёння гэтага груза ніхто не даставіць. Мяне спярша неяк накрыла думкай, што ачмурэнная гульня не адразу. Можна пасля таго, як я прыйшла і паходзіла, папераварвала. Гэта тое ж самае, мне падаецца, я з другой часткай... Гэта такія гульні, што яны прымушаюць падумаць. У мяне тое ж самае было з ад Кадзімы з Metal Gear 5. Я спачатку ўспрымаў яе як гульню, а потым я неяк, ну, я пераварваў яе яшчэ пэўны час. Ось. Пры гэтым яна, ну, 5-й Metal Gear не самы удалы прыклад кадзімаўскай гульні, таму што яна быццам, ну, блин, праз нейкі пэўную праблему прайшла пры дэвелапменце, таму што прямо яны адчуваюцца. Яны прям вельмі адчуваюцца. Я вам не ждаю, калі вы не гулялі, не вельмі ждаю спойлерыць. Ось, і пра канкрэтныя моманты, калі там, што там ёсць як бы пэўныя праблемы, мне падаецца, Death Stranding у гэтым сэнсе больш арганічная гульня, таму што яна адчуваецца як поўнасцю пасыл аднаго чалавека, ведаеце? Табе поўнасцю паказана. А у Metal Gear 5 ёсць адчуванне серыяла, ведаеце? Серыяла з рознымі сцэнарыстамі. То бок, чалавек расказвае сваю сюжэтную лінію, а потым мы раптоўна пераключаемся на сюжэтную лінію, які расказвае зусім іншы сцэнарыст. Як бы не блага, але гэта не адзін твор устойлівы нейкі. Я скажу, што яны што яны дзве сядзяць, так? Ну, зараз працягваем размову, так? Тое, што дзве часткі сядзяць, яны арганічныя. Яно другая вельмі лагічная працяг першай. Як бы, і хоць і тэма іншая, але тэма, якая як бы выплывае з першай. Гэта працяг размовы з гульцом, з тым гледачом, з тым, хто увогуле як бы ацэньвае гэта ўсё. І яно працягваецца з першай часткі ў другую, раскрываючы гэтую тэму далей. Хоць і тэма трошкі розная, проста наступная. Есть чацвёртая зорка з музыкантам. А чаму ты мне не музычку? Які шотган? Халера. О, а вось музычка. Я адсюды за музычкай прыйшоў. Зараз толькі падумала, што сам неяк паўтарыў лёс Кліфа са стратай. Ну, Кліф помер падчас таго, як ратаваў Сэма. Ой, слухай, мне шотган не вельмі цікавы. Асабіста, калі ў нас ужо скончыўся сюжэт, я неяк... Ну, калі знікла пагроза гэтага... Зараз. А? Што гэта? Что? Палочка для лизания? Что? В приватном покое доступно у Магеллане. Окей, ладно. Лики-стик. Я литерально вот что чую, то и вам и даю. Давайте поглядим у яго, может быть, есть. По-перше, у яго могут быть квесты. Вось. Файна было бы для яго квест выканаць які-небудзь. У яго ёсць туды дастава, вярнуць. Таксама давайте, пагадзімся. Дастава ў Фортнот зробім. Яшчэ дастава ў Фортнот зробім. І туды, у Rainbow Valley. У Rainbow Valley нам, дарэчы, вельмі складана. Мы можам адсюль прям прыехаць туды. Таму увесь гэты груз забіраем і робім круг. У Rainbow Valley заязджаем. Аддаем там іх рэчы і едзем на поўдзень далей.
Не, мне ніякі рыштунок не спатрэбіцца. Ну вось, наконт зброі, прям мне падаецца, мне цікава, я ну не цікавіўся гэтай тэмай, мне цікава, як амерыканцы на другую частку рэагуюць, ну па тыпу як гэта як сітуацыя карці развіваецца, мне цікава з увогуле Кадзімай і амерыканцамі, скажем так, і пра зброю вось гэта ўся штука. Мне падаецца, гэта самае амерыканцы такія просто мне вось цікава тыпу іх меркаванне, вось прям просто меркаванне, як яны ставяцца да гэтага, просто потым мне цікава было бы, што пра гэта думае Кадзіма, потому что у любой сітуацыі, калі амерыканцам спадабалася гэта па тыпу амерыканцы вы чмурэлі тыпу, ну тут ну як бы херня нейкая, так, калі ім не спадабалася, то што вось. Што тыпу, ну па тыпу, калі штось не спадабалася, то якая прэтэнзія канкрэтна можа быць у амерыканца? Тыпу вы жадалі больш зброю, вось вам больш зброю. Ну сябра гуляў у Шутану. Ну як бы удача яму. Няхай. Тут просто яно, разумееш, адзін, ну зразумела, ёсць гульцы, пра якіх гуляць па-рознаму, ніякай праблемы няма. Ну калі чалавеку было весела, ўсё добра. Тут просто ведаеш, калі агулам у нацыі ёсць ось такая палітычная складаная сітуацыя з гэта дарога нейкая пашкоджаная, давайте адрамантуем. Вось тэма зброі балючая, скажем так, актуальная, то мне вельмі цікава, як і куды гэта вядзе. Ну тыпу як гэта, таму што прям ну больш журналістам мне не спадабалось. Ну то бок вось прямо гэта не праблема аднаго чалавека, а супольнасці. Калі у суполцы ў цэлай на ўзроўні цэлай дзяржавы ёсць пэўны бзік, і ён, ну як бзік, насамрэч гэтай культуры даволі мне спрэчнае адчуванне ад яе. Я начсова з ёй згодны і не згодны. Вось, таму я сам для сябе не вызначыў гэты момант яшчэ, і атрымліваецца мне вось цікава, што думаюць гэтыя людзі, у якіх па-іншаму, які па-іншаму бачаць сусвет. Гэта мне цікава. Я чула, што першая версія другой частцы так спадабалася тэставай групе, што Кадзіма спецыяльна зрабіў яе горш. Не зразумеў, навошта. Я не ведаю, у чым менавіта тая змена, і я не ведаю, ці праўда гэта. У сэнсе зброя спадабалася? Першая версія тэставай групе спадабалася. Ну, можа быць, нейкі ўдакладненні. Тыпу... сюжэт. Гэта гаворка пра першую частку, так? Першая версія другой частцы. Цікава, у чым змена. Вось. Таму што мне трошки не зразумелы канцэпт, што так спадабалася. Ладно, ну гэта зноў жа, калі мы дэталяў не ведаем, на жаль, нам няма. Мы так-то можам свае нейкія ідэі нейкі прыкручваць, а далёка мы з гэтым не сыдзем. Так. Давайте тут доставачку. Галоўна, каб ніякую жывёлку не пераехаць. Бо мы гэта ўмеем. Так, і вось он дастава сюды. Зараз грузы, якія паедуць куды-небудзь на поўнач, мы не бяром. Мы жадаем заходнюю, паўднёвую заходнюю частку разабраць поўнасцю, то бок увесь паўднёвы захад закрыць і да містера Impossible паехаць. Для, ну там, для двух чалаў, для іх квесты парабіць. Ну вось у мяне былі думкі, што можа ён разбавіў сур'ёзны сюжэт абсурдам. Не, блин, абсурд ён любіць. Кадзіму хлебам не кармі, а дай нейкую херню зрабіць. Першая частка яшчэ прям вельмі ён стрымліваўся. Я скажу.
Так што для Кадзімы гэта нармальна. Цікава, што... Цікава, ну, гэта цікавая тэма. Калі ён змяняў, што ён пабачыў, што не так? Што было не тое? Аўтаабарона адрадэкам. Дазваляе адрадэку блакаваць атакі ад варожых атак. Давайте зробім гэта. Мне падабаецца гэта ідэя. Ёсць у мяне там... А, я магу пра эйпасам карыстацца вось праз гэта. Не тое. О, я толькі зараз ачыніў статы Сэма. Типу... Угу. А што там гэта цішыня ўжо гэта скрытная. А, колькі можна дыхалку затрымліваць. У нас яшчэ можна развіваць на то, наколькі затрымліваць наше дыханне і дыстанцыю вяровачкі нашай. Вось, і справа нашай здольнасці на зброю. Ну, там две ў нас развіты на максімум, але больш не. Яны прям усё. Як бы не карыста... А, не, я не на максимум 3, гэта сярэдзінка. Ось. Ну так, Кадзіма і абсурд гэта... Як гэта... Два абавязкова карацей. Гэта я не можа... Мне зараз параўнанне чамусьці вылецела з галавы. Карацей, для яго гэта звычайная рэч. Так, ёсць. І квестики забіраем. Калі ёсць. Можна было бы глядзець яшчэ дадатковыя грузы, але я ўжо... О, экспрэс-застаўка. Блін, для музыканта. Хацелася б яму зрабіць, але не будзем гэтым займацца. Так, усё не туды, усё не туды. Усё... блін. Не, не ў той бок усё. Музыканту адзіной можа быць. Давайте музыканту экспрэс-застаўку зробім. Так, оп. Потому что ўсё роўна як бы не той, каб далёка. Оп. Усё было вельмі арганічна. Ну, там як бы абсурд быў і дурныя моманты таксама. Можа, не да такіх крайнасцей толькі ўсё было. Усё было сціплым, скажем так. У першай частцы ўсё было сціплым. І маштаба, другая частка набрала маштабу ва ўсім, але гэта класічны тыпу сіквел. Мне падаецца, Кадзіма просто такі, зараз бахнем вам кайдзю карацей. А вось гэта ў канцы зараз просто разыдземся ва ўсё. Гэта не будзе ціхім працягам. Ну, гэта па трэйлерах было бачна. Типу, ви будете гуляти будете гуляти у гульню, у якої буде масштаб просто прям з великої літери. Усі великі літери будуть масштаб. Условия масштаб. Ось там. У нас тільки 2 хвилини. Блін, половину часу вже пройшло. Я нечто расслабился. Так. Трошки поспешаться. Давай. Поехали. Расслабился. Ось, доставили. Трейлер добра спойлерыў. Ну і трейлер стварыў адчуванне, чаканне нейкі пэўнае задаў. Мне падаецца, яно у трэйлеры было шмат экшена, прям шмат. Калі ў першай частцы экшен быў ва ўсіх трэйлерах, максімальна трэйлеры падрыхтоўвалі да таго, што ўсё будзе спакойненька. Прям вы будзеце хадзіць і хадзіць. І такія былі трэйлеры. Яно Кадзіма нармальна рыхтаваў гульцоў на тое, што будзе.
Ось. Людзі чакалі падмана, але падмана не было ніякага. То бок, вось як ён паказаў, прыкладна тое вы атрымалі. Так, добра, это ёсць. Ну, тут по сутностям будем кататься. У нас такая ситуация у нас уже. Так, живелка. Несуйся под машину. Файно. Вертаемся в город и едем. Нам, по сутности, заехать у лагеря поблизу, подчистить лагерь и забрать оттуда груз. Лагер, магчыма, мы на эту открытую будем просто стрельбою займаться. Потому что мы настолько уже промацаваныя гэтай зброі бясконцай, что и я зараз стелс просто шмат часу займе, мне падаецца. Я ждаю трошки ваш час паэканоміць. З іншага боку, мне стелс так падабаецца. Не, ведаеце, што я буду рабіць, як мне падабаецца. Я буду рабіць стелс. Ось. З трэйлерам адзінае, што мне не только прям прэтэнзія да трэйлера. Я так доўга чакаў гэтага моманта ну, па тыпу, калі гэты, як ён, Хартман апранае карабель на галаву гэтай пачвары абіці. Я прям гэтага моманта вельмі доўга чакаў. І, на жаль, я просто такі, вау, калі гэта было ў трэйлеры, то што ж там будзе яшчэ? Вось гэтага моманту трошки не адбылося яшчэ. Гэта быў пік насамрэч. Вось калі б я яго не ведаў, мне падаецца, каб ён паказаў нейкі, каб ён зрабіў нейкі падрыхтоўваючы момант да нейкай штукі, якая адбудзецца потым, то для мяне бы спрацавала лепей. То бок, каб мне не выдалі адразу вось прям самы кайф. Але мне падаецца, гэта зроблена спецыяльна было таксама з разлікам на тое, каб прыцягнуць яшчэ аўдыторыю. Таму што першая частка не вельмі там прям мела такія вось прям вау-моманты, ну, яны як бы крутыя былі, але яны былі ў асноўным портер скотча. Вось, яны былі ў асноўным такія больш не такія эпічныя, карацей. І мне падаецца, гэта канкрэтна было спроба тыркнуць у аўдыторыю, якая патэнцыйную аўдыторыю яшчэ. Знайсці яе. Што тыпу, у гэтай гульне будзе вось такое. Мне шкада, што я так старалася сабраць пакемонаў, а іх нават не далі выкарыстоўваць супраць кайдзю. Ну, гэта таксама лічу... Гэта круты, як бы, геймплейны момант, але ён не абавязковы. Як, у прынцыпе, і большасць баявых усіх здольнасцяў у гульне. Баявая частка ў гульне ёсць, яна файна зроблена, але яна патрэбна яшчэ менш, чым у першай частцы. У першай частцы гэтага было больш, а хацелася менш. А ў другой частцы гэтага менш, а рэсурсаў у цябе для гэтага больш, значна. Але дайце шанец. Ну так. Мне б хацелася б закінуць, тыпу, там прям у бойку нейкую сваіх там усіх пакемонаў прызываў, каб яны там на фоне змагаліся. Пакуль ты сваё вырашаеш. Там з Хіксом тым же змагаешься. Так, зараз групоўка гэтая чысцім. Так. Для гэтага мне зброю варта... ну раз я іду праз стелс... Давайте баявыя пачаткі возьмем сабой тады. Шокавыя пачаткі баявыя. Ёсць. І калі нешта пойдзе не так, то дробавік. Вось он наш джентльменскі набор. Так, а спецыяльныя сплавы вось гэта, якія атрымаў. Яны ў дарогі ідуць альбо не, я падзабыўся ўжо. Так. Хімікаты ў дарогу патрэбныя?
Пачакайце, з якога моманту хімікату дарогу. А, для паляпшэння. Для будовы патрэбна метала і кераміка. Окей, ладно. Ну там містеру Impossible у любому випадку патрэбна адчыніць, каб лакацыя нармальная стала. Мы тут все мимо проезжаем и протягиваем збирать нейкую зброю, там нешта такое. Это ўсё яшчэ з першай бойкі самага першага босса асталося. Сувязь нейкім портерам подвысілася. Зараз будем стелсом трошки займацца. Нарэчы, кайфова, што бачна вось гэтыя лініі, якія ідуць уверх. Сувязі. І рэальна. Там, дзе інтэрнэт пракладзены, прям бачна нашу тэрыторыю, можна сказаць. А, ну вось нехта паставіў тут літаральна гэтую ракетніцу, не ракетніцу, катапульту вось, каб просто застрэльваць гэты лагер полностью, падчысціць яго. Адсюль нічога не робячы. Але мы гэтага рабіць не будзем. Так, не тое. Колькі вас тут? 16. 18. Ёсць усё. Так, не, давайте яшчэ хітмап паглядзім. Каб зразумець, дзе яны ходзяць. Так, где он там? Па-па-па-па-пам. Ось он. А чому тут хітмап ёсць? Я спадзяюся, мяне не заўважылі зараз, не? Не заўважылі. Вежа. Ось там патрулі. Тут менш. Хітмап ёсць, але чамусьці тут нікога няма. Вось там актыўна ходзяць. Машына катаецца. Машына праблема. Вось яна дзе праязджае. А, машына праязджае літаральна каля нас. Блин, там их так шмат, что я нават не ведаю. Машина выгрузилася. Не, машина сюда едет, так. Давайте почакаем. В принципе, там, где мы зараз подкрадаться будем, это одно з самых оптимальных месцаў, где можно увогуле подобраться на эту локацию. Праблема з гэтымі патрульнымі. А, вось чаму там праходзіць. Гэта яны. Гэта якраз таки патрульная гэта і ходзіць там. Слухайте, стелсом гэта будзе прям душнавата выносіць. Але хацелася б хаця бы частку прыбраць іх. Каб не настолькі прям шмат. Типу знізіць до 10 і разабрацца ўжо. Хітмапы гэта дзе іншых портараў заўважалі часцей за ўсё. Іншых портараў гэта ў сэнсе вось гэтых, ну, ворагаў. Ты можаш як пабачыць, дзе ворагі ходзяць у асноўным. І там былі кропкі вось у гэтым, ну, вось унутры лагера, не лагера, а гэтага тэнта. І я думаў, чаму, а гэта машына паркуецца тут. Потым яны выйдуць на вуліцу і далей паедуць. Вось, зараз яны загружаюцца і далей паедуць. Вось там двое з 5. Я думаю, што гэтых дваіх і вынесці зараз у першую чаргу. Спячых увогуле пазбавіцца. Так, з'ехалі. Іншых самаў. Не-не-не, яно прям бачна, што гэта месцы патрулей прасцей адсочваць. Так, і давайте зараз хуценька. Я адзінае, што не зрабіў, гэта нам варта зараз баявыя пачаткі апрануць. Рацыёны для хронабіолагаў увогуле у нас заваляліся. Рэйчел.
Раз, два. Мы даволі шмат лайкаў тут атрымаем, калі ціха іх усіх вынесем. Мясцовыя портары і людзі нават запыталі, то бок мы запыты іншых людзей выконваем зараз. Оп. Па сутнасці мы падмацаванне іх просто пазбавім. Блін, а яны ўжо сюды едуць. Не халеры хуткія. Яны просто дакладна заўважаць, што нешта не тое, калі выйдуць. Я разлічваў, што яны аб'язджаць тэрыторыю будуць значна даўжэй. Так, бяром. Я думаю, болаган. Але яна доўга нацягваецца. Можа быць, все ж таки варта граната якой скарыстацца. Ёсць у мяне стан гранаты якія? Рабер піца толькі. Адзінае мне што такого прям незаўважнага. Можна з такім жа поспехам болаганом карыстацца. Так, ладно. Блин. Мне падаецца, я ўвесь лагер падняў на вушы. Раз. Так, минус 2. Яны не пачалі страляць нічога такога. Але лагер, падаецца, разлаваўся. Так, лагер разлаваўся. Давай, чел. Убегай сюды. Я його там ледь бачу. Ладно, ось так він буде зв'язаним там. Вони усі сюди пруться, так? Ні, вони просто нервові там. Нормально. Ну, вулей. Ну, нашумел там, може, хтось крикнув чого. Это не я вельми тихий прям был. Тут просто двое яшчэ спала, і я зараз з-за таго, што я тут трывогу па сутнасці падняў. Яны пайшлі кудысьці па сваіх справах. Ну, адзін сюды прыйшоў дакладна, але спала двое. Ладно, яны пачынаюць супакойвацца. Мне вось цікава, ці магу я тут нешта гэткае прыдумаць. Тут трава. Давайте у траву сховаемся. Ага, трава вось тут, але тут сцяна яшчэ. Добра. Я могу незаўважна падысці. Як бы вас так вынесці дваіх? Не асабіста, каб прыцягваць увагу. Это пойдзе туды ўправа. А той вернецца пасля паштовай скрыні той. І там яшчэ адзін глядзіць у гэты бок. Не вельмі ўдала. То ідзе ўправа. Можа, яно ідзе і прямо сыйдзе адсюль? Потому што калі ён так зробіць, ну і пойдзе спаць, напрыклад, у мяне прям усё цудоўна.
Просто можа ён заўважыць людзей, якіх я вырубіў там. Ой, не кажыце мне, што ён туды і пойдзе якраз. Калі ласачка, а? Ідзі спаць, мужик, а? А я дачакаюся просто вось гэтага чала і... О, блин. Нешта не ўдала. Прям не ўдала. Усё. Іх тут шмат. Это становіцца складаней. Так, той пайшоў спаць, падаецца. Як мінімум далёка адсюль пайшоў. Мне прасцей будзе. А вот калі яго патруль такі доўгі, ну, у сэнсе, што тэрыторыя, якую ён абыходзіць, такая доўгая, ўжо нормально. Ты мінус? Яшчэ один мінус. Ось гэты чел. Мне б яму за спину неяк зайсці. Але я раней, мне падаецца, дачакаюся, калі ён просто разгарнецца зараз і пойдзе назад. Правильно же? Ну так, у яго маршрут туды-сюды. Так. Мне падалося, быццам бы хтосьці штосьці заўважыў, але не, яны просто зеваюць. Усё, ён падставіўся. Готово. Блин, мяне заўважылі. Мінус. Спадзяюся, усё на гэтым. Вось то яшчэ чел ёсць. Пад святлом стаіць. Асталося ўжо няшмат, іх амаль усе гатовыя. Splinter Cell, Metal Gear. Хутчэй. Splinter Cell там с акробатикой, это все, а Metal Gear не. Metal Gear это ходи, прыгнувшийся, 10, колупайся. Так, у нас осталось 5. 5 я бачу двух там, правильно? И 3 там. Ну и все, и вось наши 5. Калі я усіх адзначыў. Зараз яшчэ вызначыцца, што не ўсіх. На дизмантл отправляется 1000, дякую вялікі. Так, ось гэта спячы. Эй, хлопча. Мінус хлопча. Паспею, не паспею. Може ён зараз вырашыць, што трэба разварочвацца у мой бок, не? Не патрэбна? Дзякую вялікі. І на вінблоун яшчэ 1000, дзякую вялікі. Засталіся. Што мы робім? Мы спрабуем выратаваць адзін груз для як дадатковы квест для аднаго з персонажаў. Цікава, я там таго вынесці змагу? Такой дыстанцыі, такім вуглом. Магу. Цудоўна. Таму што ён вельмі неўдалым месцы, ён бачыць гэтых двух чэлаў, якіх я магу вынесці, ён у іх дваіх і бачыць. Гэта фігня для мяне. Прям неўдалая. Мінус яшчэ один. Ты ж не заўважыш мяне, не? Ну, ты тут со сваім грузом разбіраешься, разбірайся далей. Усё, мінус лайкер. Забіраем зараз неабходнае і сыходзім адсюль. Вось чаго я не ўзяў, гэта вазочка. Вось зараз вазочак быў бы файны.
Так, керамику забираем. Ёсць нейкія яшчэ рэчы. Гранаты, металы. Вось гэта забіраем усё. А, ведаеце яшчэ што, мне падаецца? Наконт параўнання першай другой частцы. Першая, ну, была японшчына там хапала, як бы. Але ў той жа момант яна спрабавала быць максімальна для гэтага самага. Для... А чаму так цяжка? Там жа... О, я толькі зараз зразумеў. Мы што, без гэтага самага? Мы без экзаскелета, вось у чым праблема. Мы ўвесь гэты час былі без яго. Давайте тады да грузавіка. Без грузавіка мы так гэта ўсё не ўцягнем. Просто з экзаскелетам была бы не праблема. Middle Earth Shadow of Mordor? Не, ён таксама быў акрабатычны, вельмі хуткі. Максімальна хуткіх стелс, скажем так. Так. Дарэчы, абнаўленне бачна ў гульні выйшла. Бачыце, там стрэлачкі, вось калі вы мне груз баланс я губляю, мне стрэлачка паказвае, куды цягнуць. Таму што раней дагэтуль патрэбна было чытаць прям поўнасцю альбо на кнопку заўважаць уважліва, альбо поўнасцю чытаць, што куды мне там цягнуць, каб пераставіць правільна груз. Вітаю, красуво. І без вазочка. Ну, так, ні вазочка, ні... Блін, ні экзаскелета. Нічога не прадумаў. Трымайся, трымайся сам. Я яшчэ думаю такі, а чаму мне так мала я магу пераносіць? Чаму я ўжо 120 кілаграмаў, а я ўжо стаміўся насіць? Што гэта за фігня, правильно? Дзе гэта можна пабачыць? Так. А чым за сваім балансам? Тут літаральна ў бок трошки загарнуў і ўжо ўсё. Так, разбираемся с грузом. Гэта ўсё адпраўляецца. Батарэйкі, што вы? Тэрапеўты ўвогуле адправіцца. Не, пачакайце, гэта ўнутры машыны. Мне патрэбна тое, што на мне. Адправіць у машыну. Так, металы, рацыёны, кераміка. Гэта ўсё адпраўляешся туды. Є што-небудзь яшчэ? Зараз на машыне будзем збіраць лагеры гэты, бо я здзяўбуся. Без нічога. Плюс нам яшчэ сюжэтна забіраць груз. Ну, як сюжэтна, для дадатковых квестаў. Усяго. Хімікаты, кераміка. Давайте дадзім ужо гэтаму папрацаваць. Грузавічок вельмі жадаў усё сабраць самастойна. Але гэта ўжо такі варыянт для лінівых. Вось гэтая штука з гэтай, я не ведаю, якая гарматы карацей, якая штука, якая збірае аўтаматам. Так. Это настолькі ўжо лінівы варыянт. Літаральна мне не патрэбна нічога рабіць. Ну, так, давай. Ось. Цудоўна. Можа быць, адсюль яшчэ які груз забяром. Бо будзе цудоўна, калі хтосьці у кагосьці скралі тут вазочак. Я тады магу сабе яго забраць. Так. Там шмат чаго, але вазочка я не бачу. Розны арыштунак. То ўсё, грузавік пойдзе. Не, на жаль, вазочка няма. Так.
Что у нас яшчэ засталося? Так. Дзякуй, красово. Вось гэта наш сюжэтны. Ну, не, блин, зноў жа, ён не сюжэтны, ён дадатковыя квесты робім жа. Раз. Вінтажны віншык. Добра. Паліва нейкае. Всё гэта забіраем. Всё гэта забіраем. Всё гэта адпраўляецца на месца. А чаму там 3 з 3 было? Вось гэта адзінае мяне неяк турбуе. Чаму там 3 з 3? Але мне ж, па сутнасці, патрэбна было 3 грузы і забраць. Ну, ладно. Зараз пакуль развязем гэта яшчэ па месцах. Давай, хімікаты забяры. Давай, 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 мне лентно злазіць. Бо я абляніўся ўжо. Тут літаральна. Вось. Назад паехалі. У лагеры яшчэ, мне падаецца, павінна быць яшчэ адна паштовая скрыня. Ну, скрыня гэтых чалаў. Якар, лесвіца. Нешта не тое. А, вось яна там. Я толькі зараз зразумеў, гэта нейкая чыгунка была. Тут, бачце, ну, у пяску. Гэта насамрэч чыгунка была. Так, вось оно. О! Тут сховішча Хікса ёсць. Глядзіце, у мяне ёсць дастава на БПАС. І там у БПАС гэтая дастава, так? Яно смайлік, як у Хікса. Падаецца, у нас ёсць адна са хованак Хікса ўвогуле. Сэм, трымайся. Гэта не настолькі цяжка, як падаецца. Не, насамрэч, гэта настолькі цяжка, як гэта падаецца. Так. Сэм, ты адолееш дайсці да... Давай, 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 трымайся. Блин, я не магу гэта ўсё нават згрузіць. Не тое. Назад. Мне патрэбна сябе згрузіць. Я так разумею, што апошні... Там вось у нас 2 апошніх бункера, якія не адчынены. Гэта Mr. Impossible і вось гэты БПАС. О, тут шмат чаго абсалютна не бескарыснага. Усё, акрамя гранаты, мы выгружаем просто на зямлю. Матэрыялы яшчэ падумаем, можа нешта выкінем, але грузы мы забіраем. Мы сюды за лайкамі прыехалі, а не за грузамі ў першую чаргу. Так, гэта грузавік ідзе. Гэта у заплечніку ўсё. О, яно прям шмат важыць. Так, мы, ведаеце, нам прыйдзецца зараз выгружаць ресурсы. Ресурсы мы яшчэ здабудзем, а лайки не. О, блин, не, отпусти, отпусти. Так же, блин, складана ему. Скидываем грузы з грузовика. Ну, не з грузы, а металлы розныя. Гуму можна скинуть дакладна. Яна ідзе на зямлю. Так. Вось гэта ідзе у нас у грузовик. Блин, нават у грузовик гэта не памяшчаецца. Трэба з яго выгружаць. Сплавы, якія я хацеў, давайте сплавы. Блин, там даволі шмат. Просто яны зараз менш за ўсё патрэбны. Давайте их скинем. Хімікаты. Наступны у нас конкурент гэта. Кандыдат у нас наступны. Пу-пу-пум. Што яшчэ можна? Вось гэта ўсё не патрэбна. Можна таксама згрузіць на зямлю.
Давайте, блин, микроменеджмент. Так, где он? Ну, падаецца, гэта ёсць. Сам отпусти. Так. Усё. Не, адсюль мы ўжо ўсё забралі. Так, па сутнасці мы можам... А, не ўсё. Вось гэта не забралі. Гэта можна ў грузавік. Гэта грузавік яшчэ вытрымае. Разам са мною я яшчэ магу карыстацца грузавіком, я магу ў яго сесці, так? Давайте паглядзім на зямлі. Што ў нас там ёсць. Падумаем, можа быць, штосьці забяром. Так. Где там зямля у нас? А, не, на зямлі важны груз. Не, вось загружаем яго у першую чаргу. І можа быць... Вось гэта калі улезе. Не улезе ўжо. Усё, мы загрузіліся пад завязку. Разведчик больше никуда не поедет за всем гэтым. Достава будет зараз у обсерваторию у PlayStation 5. И будем развозить уже то, что набрались тут по квестах. До речі, що цікаво, яны ж казали там про формування брамы. Няўжо брама так і не сфармавалася. О, гэта абарона дажджу. Дакладна. Калі паляпшаеш дастатковую дарогу, яна становіцца з прыкрыццём ад дажджу. Кайфовенька. Так, достава твоя. Забирай. Частку груза мы, можа быць, у раёны, у які мы не поедем. Я планаваў да Mr. Impossible ехаць зараз. Ну, то бок, па сутнасці, адсюль прасоўваецца на ўсход. Таму, можа быць, штосьці не па дарозе, мы зараз і паскінем просто прям тут у абсерваторыі. Няхай хто-небудзь іншы даставіць. З гульцоў. Ну, шмат лайкаў. І я думаю, гэта ў яго будзе пяцёрачка. Так, з абсерваторыі скончылі зусім. Галагрому атрымалі, нашывачку. І тут можна адпачываць у гэтым месцы. Ну і больш нічога такога, правильно? Ну, нічога такога. Але гэта максімальна... Мне падаецца, у Аўстраліі, на гэтым кантыненце, то, мне падаецца, гэта самая першая пяцёрка у нас. То бок, у Мексіцы у нас большасць, по-моему, пяцёркі ўжо, альбо ўсё ўвогуле пяцёркі. Сумняваюся, што ўсё, але большасць. А вось тут трошкі іншы расклад. У нас у Аўстраліі амаль няма нічога. Sense of renewed life and hope. If you're ever in need of a place to rest, we hope you'll stop by and stay a while. We'll keep an eye out for you. Don't be a stranger. Цудоўна. Яму і згрузім. Калі нам штосьці не патрэбна. Гэта у нас сюжэтнае. Гэта мы адвязем таксама. Вестфорд Нот самі завязем. Але гэта у адваротны бок ад нас. Давайте нехта іншы. Хронабіолог нам далёка. Саусфорд Нот таксама незручна, але я пакіну пакуль. Тэрапеўту шмат вось гэта цікавыя батарэйкі, але ён таксама, ён настолькі нам не па дарозе пакуль. Давайте гэта пакуль скінем і паглядзім яшчэ.
Паўднёвая лабараторыя. Гэта якая у нас? Паўднёвая лабараторыя гэта не вось гэта? Гэта паўночная. А паўднёвая дзе? Вось гэтая. Пакуль мы туды даедзем, яшчэ шмат часу пройдзе. Вітаю, Арыгана. Зноў вітаю. Мы, падаецца, Арыгана знайшлі логова Хікса. У нас нават груз туды ёсць. Так. Тады Саусфорд Нот і у лабараторыю я адпраўлю камусьці яшчэ. Няхай іншыя гульцы дастаўляюць. Показать. Там, по сутнасці, мы яшчэ туды не прыехалі. Я просто ведаю, што мне груз туды ёсць. І смайлік там такі, які нам Хікс ставіў. North Distribution Center, гэта F7. Гэта, пытаецца, прям на поўнач, так? Не, гэта F2. А дзе? North Distribution Center. Дзе ён будзе? У нас Distribution Center... Гэта? Это ж South. Это East увогуле. Чекай. F7, дзе ты можаш быць? Что за халера? Чаму я не разумею, пра што яны кажуць? F6. F8. А, вось гэты. Я забыўся. А чаму ён Норс называецца? Ён, блин, настолькі на поўдні, што які ён... Ён не піцу заказаў, а гэта там нават не заказ. Я думаю, што вось гэта лакацыя. Дзесьці тут. В любом выпадку, груз мы пакідаем пры сабе і даставім яго. Так. Ну, я не ведаю, пакуль зноў жа, я думаю, гэта перадаць іншым. Таму што гэта шмат важыць. Вось, і для вось якраз такі Хікса, мне падаецца, гэта акамянелы клык. І клык. Типу як ад слона альбо чагось такога. Вось. І іх такіх 4 штукі кудысьці ў БПАС даставіць. То бок, а падобна на APS, толькі БПАС. І вось невядома, што за халера. Разбяромся яшчэ. Забіраем... Тут заказы ёсць якія? Так, это нам по дарозе. Пачакайце-ка. Не-не, адмяніць. Так, вось гэта, вось гэта. Музыканту ёсць заказ, але мы туды не поедем, потому што я спрабую прасунуцца наперад наадварот. То я так ніколі нікуды не праеду. Гэта ўсё грузавічок. А мы сабе зробім экзашкелет, таму што я зараз без экзашкелета. Ось он. І я думаю, давайте, ведаеце што? Акрамя гэтага, я думаю, яшчэ сабе зрабіць ваточкаў. Пару штук. Адзін, не, давайте адзін. Мне аднаго пакуль хопіць. Я калі адпраўлюся ў горы, то хутчэй за ўсё возьму другія. Зраблю сабе. Это у нас у заплечнік адпраўляецца. Там зараз пераразмяркуем, усё разберомся. Я успомнила, што яшчэ думала. Пра хрысціянскую сімволіку. Адна з вокладак Death Stranding 2 выглядае як піета, вобраз, калі Марыя трымае Ісуса. Толькі там Сэм быццам трымае Фрэджайл. Вось гэтай вокладкі я не памятаю. Я, можа, не бачыў. Вось, вам, дарэчы, зараз будзе каточак. Мне тут гэта сама рэжысёр дапамагае. Аператор.
Кайфово, коли дорога полепшена, бачите, зверху накрывает дождю у нас. Так как мы у этом самом на сухой дороге едем. Оп, по дороге еще что все забрали. Так, чекайте-ка. Ну, ведаеце, аўтаматычнае кіраванне па дарозе, яно і карыснае, і так настолькі перашкаджае месцамі, калі з дарогі тут спрабуеш з'ехаць. Дайце момант. Оп. Глядзіце, што у вас з'явілася. Зараз момант. Падаецца, вось так і будзем. Спіць у гамачку сваім. Ну, Death Stranding агулам такая штука, пра якую звычайна прымушае падумаць. Яна, не ведаю, я не ўсе рэчы магу адэкватна ўспрыняць, пакуль я не пройдзе час, пэўна. То бок я могу пройсці, і ў моманце мне можа быць... Бывае такое, што я могу праходзіць, і ў моманце мне цікава. І я як бы добра пабавіў час, але пасля праходжання я такі... Да нічога такога і не было. Ну, я просто, як бы, пагуляў. Вось. А бываюць штукі, якія я такі, ну нейкая незразумелая штука. І я працягваю думаць, і неяк усё ж такі прыходжу да думкі, што я крутую штуку пагуляў. Вось. Death Stranding дзесьці ў сярэдзіне. Таму што калі пра сюжэт думаеш, што ты яшчэ некалькі разоў пераварваеш яго, прапускаеш скрозь сябе, персанажаў, там, падзеі нейкія. Вось. Гэта адбываецца. А ў працэсе ты ездзіш, і як бы там груз заставляеш, мне такое падабаецца. Ну, і ездзіш, спачатку ходзіш, зразумела. Вось, бо нідзе ніякіх дарог не пракладзена, нічога, вы як бы прабіраецеся. Вось. І па краху паляпшайце гэтую інфраструктуру сусвета. І з дапамогай гульцоў яшчэ і ў выніку у вас ўсё прыгожа пабудаванае. Так, усё ў высокай якасці. Дадатковы груз яму яшчэ. Мы зараз, замест таго, каб ехаць там да камандзіра, я хацеў праехаць, але мы не напрамую да камандзіра паедзем. Мы поедем зараз дарогу трошки паспрабуем пабудаваць у баку. Яна таксама тут ідзе па краю, аб'язджае. Вось у мяне так атрымалася, гуляць прыемна, а потым месяц ходзіш думаеш. Death Stranding у гэтым сэнсе прям ідэальная камбінацыя. Пры гэтым ты не можаш, ну, некаторыя моманты прям крутыя, і скажем так, з Death Stranding такая штука ў мяне, што я разумею, што некаторыя рэчы прям некаторым гульцам абсалютна будуць побаку, не спадабаюцца альбо што-небудзь такое. Вось я гэта абсалютна разумею, ніякай прэтэнзіі няма. Вось, хоць мне і ў працэсе ўсё падабаецца, прям мне прям усё весела. Вось, але ёсць такія моманты спрэчненькія, так, ну, то бок не для ўсіх. Так, што я? Пачакайце, то бок экзаскелет я сабе зрабіў, а я яго сабе не апрануў. Вось я малачына. А? Так. Актыўны экзаскелет. Ёсць. Усё, экзаскелет апрануты. Нарэшце. І зараз можна пачаткі замяніць. Мы ў бойцы зараз не ўдзельнічаем. О, дарэчы, можна было тады ПК-шапку гэтую апрануць, капялюшак. Нешта я не здагадаўся. Мне прасцей было бы груз пераносіць. Ну што, заказы ёсць такія. Для камандзіра абавязкова забіраем. У абсерваторыю мы ўжо ўвогуле не ездзім. Таму што ўсё выканана. Так, добра. Забіраем для камандзіра металы гэтыя.
Угрызовик. Я толькі спадзявалася, што ў постсюжэце нам дадуць разам са шмол Лу пападарожнічаць. Ну, як ты разумееш, сюжэтна гэта не мае сэнсу ніякага. То бок, ну, у бягучы момант гэта просто, ну, ты разумееш, як сюжэт як бы скончыўся, так? Усё ж такі Tomorrow, яна як бы існуе паралельна ў сусвеце і не можна нельга такого просто рабіць. Вось што я бы хацеў, вось што рэальна мне хацелася б, гэта магчымасці пахадзіць у касцюме, у якім ён ходзіць толькі ў самым пачатку і ў сне ў самым канцы. Вось гэты па тыпу у курцы сваёй такой скураной, падаецца, альбо штось такое. Яна такая прям пацёртая, зацёртая куртка, мне вельмі падабаецца. Тут лагер, дарэчы, паблізу ёсць гэтых агрэсіўных чалоў, толькі мы іх праігнаруем поўнасцю. Мы зараз над гэтым лагерам яшчэ і зверху праедем. А, блин! Адзінокі камандзір нам не зусім варыянт. Ведаеце чаму? Таму што нам яшчэ дадатковы квест ёсць. Дадатковы квест амаль да самой брамы прыйсці. Слухайце, давайте да самой брамы пойдзем там гэта дадатковы рабіць. Потым вернемся. Просто таму што я жадаю яго зрабіць просто таму што жадаю зрабіць. Мне ён дасць лайкі на абсерваторыю, толькі мне гэта ўжо не патрэбна, што цікава. Блин, там чел нас заўважыў. Ну што, ты па мне страляць будзеш? У меня тут кулямёт ёсць аўтаматычны. Ну, машына сама дае рады, па сутнасці мне не патрэбна нічога рабіць. Вось яна брама, давайте да яе пад'едзем. Калі там біці будуць, то хутчэй за ўсё я, можа быць, пакіну машыну сваю. Толькі зараз падумал, што на дастраніць моды ёсць. Ну, на кампе ёсць, так, гэта праўда. У мяне груз нейкі пакінуты каля прям самой брамы. Прям далёка там. Туды паспрабуем трапіць. О, песенка прайшла. Зноў жа, мне не патрэбна ў лабараторыю гэтую заходнюю, таму што я ўжо на 5 зорак падняў. Ну ладно, забяром. Тут па дарозе ўсё роўна. А пугі не галодныя? У папуг павінен быць груз, дастаўлены быць быў. Адзіна мне патрэбна пацвердзіць даставу ім. Але гэта нам не па дарозе, мы зараз закрываем. Мы зараз спрабуем, насамрэч мы павольна едзем да містера Impossible. Ну там да двух гэтых чэлаў. А дзе-небудзь я магу тут праехаць, а? На машыне. Альбо гэта немагчыма. Тут я праціснуся. Ну ледь-ледь. Так. Пролазим. Там грузы для архітэктара розныя ёсць. Нам зноў жа гэта ўсё не па дарозе. Блин, а я тут хоць дзе-небудзь пролезу? На машыне-то. Я, можа, просто зараз фігнёй займаюся і зараз у тупик просто прыеду. Амаль. Амаль проехали.
Вось, дарэчы, што, а ў Death Stranding гуляць у гэты момант, праязджаць на клавіатуры было бы вельмі балючым. Я просто зараз ацэньваю прям наколькі мне з-за таго, што я магу кантраляваць, наколькі я магу мікра адхіляць машыну і паварочваць улева. Мне не абавязкова на ўсю моц налева направо паварочваць, то бок па сутнасці як руль працуе. І яшчэ сама магчымасць, што я магу кантраляваць хуткасць, з якой я жадаю ехаць. То бок не там две хуткасці нейкія пэўныя, а я магу літаральна вось крыху ехаць. Вельмі значна больш кантроль над машынай. Вось гэта груз для абсерваторыі. Праблема ў тым, што як бы у абсерваторыі нічога мне не патрэбна ўжо. Ну даставім ім усё роўна. Нават зараз просто прям прыедзем. Яно неяк паводзіць, быццам бы тут можна яшчэ забіраць грузы, не? Ну-ка. Может тут свае доставы ёсць? А, тут сваё сховішча ёсць, і людзі тут пакідаюць рознае. А давайте забяром. Адсюль рэдка забіраюць, людзі рэдка адсюль будуць забіраць грузы. Есть что-нибудь, что... Тут шмат чаго пакінулі, а гэта ў асноўным зброя розная. Давайте ресурсаў забяром. Керамікі ў першую чаргу. Яна нам зараз прям спатрэбіцца. Машыну. Дапаможам трошки іншым. Бо адсюль там грузы такія, што прям зусім іншы бок. Трэба весці іх. А мы зможам прыехаць спачатку да камандзіра, а потым вярнуцца неяк назад. Давайте паспрабуем гэта зрабіць. Мне пытается неяк... Куда я еду? А, командир прям так далеко? Ну давайте паспрабуем. Это, дарэчы, даволі файны мост. Вось тут конкретно. А, это мост не над чым. Ну ладно, давайте скарыстаемся. Я уже думал такі, блин, это вельмі важны мост. Яго варта адрамантаваць, таму што ён праз нейкі правал едзе. Не, насамрэч ён ні для чаго. Ён просто існуе. Тэрыторыя BT? Так, тэрыторыя BT. Добра. Паспрабуем аб'ехаць. Толькі калі гэта тэрыторыя BT, чаму дажджа няма? Няма дажджу. Чаму сам напружыўся? Няўжо роботы ёсць дзесьці паблізу? Просто яны павінны быць, усе мехі гэта павінны быць адключаны ад APEC. Таму іх не павінна быць навокал увогуле. Момант, калі Магеллан тудама-сюдама на пляж Гойса, мне чамусь нагадаў серыю з Доктара Хто з Капальді пра кіберменаў, калі мёртвыя бароняць жывых. Я не памятаю. Калі Магеллан туды-сюды Гойса. Я не памятаю, пра што серыя, таму я не магу прямо сказаць. Можа быць, можа быць. Мост пасярод нічога, класіка, так, я яшчэ здзіўся, чаму яго мне ўвогуле закінула. О, вось зараз з'явіўся дождж. Але мы ўжо амаль прыехалі. Вось што цікава. Груз для адзінокага камандзіру.
Так. Тут літаральна дзесьці ось. Тут пытанне яшчэ як бы так. А вось гейзер літаральна прям перада мною, зараз ён разлуецца яшчэ. Так. Давайте паспрабуем збегчы ад яго. Так. Не пабіўшы груз яшчэ, важны момант. Может быть, я просто мне атрымаецца аб'ехаць гэта ўсё. Мне придется, мяне заўважылі. Падаецца, не, нормально. Зараз толькі знайсці нейкі спосаб забрацца наверх назад. Таму што я зараз прям у бок неяк забраўся. Дзе я? Ось там наперадзе будзе пад'ём. Тут колупаться не будем, объедем. І гэта мне падаецца гума на машыне яшчэ без шчаплення гэтага дадатковага для гэтых для схілаў розных. Дзесьці тут? Тут яшчэ павінен быць дзесьці. Ой, вы бачыце, я прям зачапіўся за мікрафон, зараз вас можа быць глуханула, я паспрабаваў пачухаць сабе галаву і нешта забыў, што мікрафон прям перада мною. І што я жадаў? У мяне тут кавалак дарогі. А, гэта не скрыня. Гэты кавалак дарогі ўжо пабудаваны. То бок у мяне не хапае аднаго кавалка. Вось тут. Што, ў прынцыпе, круто. Тады гэта значыць, што мне я не гэты кавалак буду, не гэты кавалак буду будаваць, а іншы. Это ўжо лепей. Дзе там камандзір гэта? Камандзір, да цябе можна неяк зручна пад'ехаць, а? Я праз гару паеду. Я зараз груз забраў нейкі прям. Карцей прямо перад яго хатай быў груз для яго жа. Цудоўна, мне прасцей будзе. Як жа шмат яму ўсяго. Мне падаецца, нягледзячы на тое, што гіганцкая колькасць грузу была дастаўлена, я ўсё роўна атрымаю. Мне падаецца, у гульне працуе сістэма, што калі ты занадта шмат прывозіш за раз, то ты менш і менш лайкаў атрымліваеш. Я не ўпэўнены, але ў мяне ёсць такое падазрэнне. Ну ладно, мне гэта на 4 хопіць зоркі. І ўсё. Лёгкая транквілізатарная вінтоўка транквілізатар супраць людзей. Можна было бы яе зрабіць і пакарыстацца, таму што я ні разу не карыстаў яе ўвогуле. У старога кур'ера літаральна ў 2 кроках увесь час груз валяўся. Ну, ён старэйшы кур'ер, правильно? Хопіць нам зброю даваць. Так, гэта настолькі абсурдна, яе столькі шмат. Боек у гульні столькі няма. І большасць лагераў спакойна аб'язджаецца. Большасць. Літаральна 2 магу назваць, якія не вельмі аб'язджаюць. 1. І то ён праязджаецца наскрозь, калі вы на машыне. Then again, seeing as you've come this far, I expect you're a skilled enough shooter that it won't pose a problem. So use it to your heart's content and come back again soon.
Лёгкі варыянт гэтай вінтоўкі. Яна ўсё яшчэ глосная, таму гэта не прям ратуе поўнасцю. Так, прынесці яму яшчэ набор выжывальшчыка. Яшчэ прынесці і дастаўка ў Swordnot. Можна для яго вось гэтыя вярнуць рэчы. Так, давайте вернем. А яму, можа быць, пакінем. Давайте даверым, калі груз знайшлі нейкі зусім нам не па дарозе, зараз яму закінем замест гэтага. Гэта для абсерваторыі. Гэта на базу, якую мы з'ездзім. Зноў абсерваторыю, якую мы таксама паедзем. Westford Node няхай будзе. Rainbow Valley мы туды ўжо не заедзем. Rainbow Valley таксама. Хронабіолог не. Вось, гэта ўсё тут закінем. Няхай хтосьці іншы даставіць. План такі, карацей. Мы зараз проста аб'едзем наваколле. Гэта не вельмі складана павінна быць. Так, вось тут паблізу ёсць, карацей, наш агрэсіўныя нашыя гейзеры. Дзе яны? Прям передо мной мне показывае аднаго. Але я не бачу яго. Так, дрэўца нейкі зачапіў. У Дель-Торо ў Франкенштейне падаецца, праўда, адсылкі да Death Stranding, ці ў Death Stranding да Франкенштейна. Ну, паглядзім. А ён ужо выйшаў? Мне падавалася яшчэ не. Так. Не паказвалі, тарань наперадзе. А, вось злева там. Давайте вось гэтага гейзера вынесем нашим... Про супрацьбіцці гэта працуе. Дробавік працуе, дарэчы, супрацьбіцці. Гэта добрая навіна, але мы скарыстаемся гранатамі замест гэтага. Раз граната. Два граната. 3 граната. Там яшчэ ёсць? Усё, мінус. Болам яго? А бола працуе на іх, а ці не? Бола павінна вяроўкай страляць, і можа быць у вяроўцы можа ёсць вяроўкі. Можа ёсць нешта там. Так, гэта для хронабіолага зноў. І бачу яшчэ аднаго гейзера. Але мне падаецца, можам пракрасціся проста міма. У кінотеатрах, я ж кажу, Дель-Торо з памяцю ленту у стужку. Ну, паглядзім. Мне падаецца, варта паглядзець. Тут ёсць хімікаты, але мы іх пакуль праігнаруем. Оп. Вот этого придется выносить, худшее за все. Ладно, давайте не будем выносить, покуль необходимости прям остро нема. Блин, вось гэтага придется выносить. Он прям будет на территории. У меня его атрымаецца добить своим бумерангом. Мне падаецца, атрымаецца. Дзе он там? Я его не бачу. Вось вочки. Усё, знік. Нормально. Вось яшчэ груз. А я Дель-Торо, дарэчы, мне падаецца, прям мала глядзеў. Хто можа нагадаць, якія самыя ў яго прям папулярныя яго фільмы?
О, усяго за 2 бумеранга, ён выносіцца? Ну, вы ведаеце, што мы зараз рабіць будзем? Мы будзем выключна бумерангамі іх носіць. Таму што гранаты патрэбна 2 штукі, і не факт, магчыма, нават 3. Это ж у разы прасцей. Так, у мяне яшчэ ёсць 2. Ой, груза падабраць. Кинотеатр не пойду. Кинотеатр штука такая. Я для сябе вызначыў, што кинотеатр як часта вы ходзіце ў кінотеатр, у большасці сваёй залежыць ад таго, як блізка ён да вас знаходзіцца, як зручна вам у яго трапіць. Таму што калі я жыў недалёка ў Менску, я жыў недалёка ад кінотеатра, зусім недалёка. І для мяне было гэта, ну, звычайнай справай схадзіць у кінотеатр. Прям, ну, такая справа на выходная. Ты чым заняцца, пайсці ў кінотеатр. А зараз ён далей, ну так, не прям касмічна далей, але на значным аддаленні. І я ўжо зусім па-іншаму, я амаль не хаджу ў кіно. І тое не заўсёды ёсць у ім тое, што мне цікава, там яшчэ нейкі праблемы ў гэтага кінотэатра ёсць. Хеллбой, ну ладно, Хеллбой я памятаю, так. Але Хеллбой дзіўны, ён літаральна кадзімоўшчына, ну, у сваім сэнсе. Это быў вельмі дзіўны фільм. Я нічога, ну, я як бы не фанат Хеллбоя, мне абсолютно пофиг. Вось, але сам як фільм, ён дзіўнаваты, прям. Давайте яшчэ тут пазбіраем, раз уж тут раскідана груза гэтага. Скарыстаемся гэтым. Так, что я пропустил? Так, Лабиринт Фауна, Crimson Peak, Pacific Rim. А, Pacific Rim яго? Лабиринт Фауна яго? Окей, ладно. Я Crimson Peak нават, мне падаецца, не ведаю, что это такое. А можа, просто записываем? Блин, ну вы прикалываетесь. Ён тут не жадаў увогуле нават пры наяўнасці людзей даставаць сваю зброю, а тут... Так. А, ну кто бы калі хедшот, значна больш пашкоджаны. Можна вот з аднаго вынесці атрымаецца. Таму я ўсё больш аддаляюсь ад свайго грузавіка, не жадаю яго вельмі доўга пакідаць. Магчыма, ён зламаецца, пакуль я тут буду бегаць. Все, забираем и избегаем. Бегли до грузовика. Бумеранг мне подобается, прям крутая штука. Форма воды. Вось я не глядзеў, але гэта адзін з фільмаў, які мне было цікава паглядзець. О, блин. Да, блин. 2 штуки уже кинул мимо. Все. Да, блин. Что там отбывается-то? Сэм! Срань! Сэм? Я не ведаю, што там адбывалася, але нейкія кнопкі дадатковыя з'явіліся, невядома на халеру ўвогуле. Не-не-не-не-не-не. Адчапіся. Да блин, я ж трымаў усё. Сэм. Бягі. Якая лесвіца нахрен? Сэм, што ты робіш? Ляснуўся нахрен, просто чалавек. Який груз? Отчепися, Сэм! Да божух на! Сэм, що ти робиш? Ён груз, з-за таго, што у меня пальчаткі магнітныя, ён вырашыў, што трэба падабраць груз вельмі цяжкі ў рукі, замест таго, каб утрымліваць баланс. Отчепися.
Отцепися. Не. Не-не-не-не-не-не-не. Який груз, Сэм, отпусти ты, блин, что ты за все цепляешься? Это пальчатки магнитные твои. И что мне зробить? Я могу его гранатами закидать? О боже, кната. Сэм, ты час от часу мяне душиш сваім кіраваннем. Прям не ведаю, такой херні у мяне адчування не было ў першай частцы, але тут бывае. Мяне быццам бы кіраванне ў асноўным зручней, чым у першай частцы, але вось калі баявыя моманты, нейкая лухта абсалютна бескантрольна пачынаецца. Даецца там 2 болы ўвогуле. Все, давайте валим отсюда, потому что, блин, снова я в некую холеру залезу. Это паника, ну может быть. Просто, может быть, я натискаю не то, коли паникую. Может быть, не... Такое магчыма. Ну, я могу паниковать, потому что тут такие скоки поміж отсутностью бойки и початком бойки, что мне это выбивает трохи з настрою. Так, откуда их это взялось в угле? Так ось. І я натискаю, і мне не з'являецца тое, што я чакаю, што з'яўляецца. У мяне знізу, я не бачу Сэма, у мяне знізу з'яўляецца падказка замяніць. Што? Якое замяніць? Я дастаю зброю. Ну, тыпу, я жадаю, каб ён дастаў мне зброю. Якое замяніць? Ён замяняе, ён там нешта робіць, нешта перакладае. Я такі, да блин, я сказаў эквіп маю гранату, карацей, чел. Як кажуць у беларускіх вёсках, эквіп маю гранату. І яно ні халеры не робяць. І тут я панікаваць пачынаю яшчэ больш, таму што, блин, гульня не робіць тое, што я жадаю. Мне падаецца грузовичку капзда, пакуль мяне тут не было. І яшчэ працуе, падаецца. Сэм панікуе. Ну гэта ж лухта нейкая тады атрымліваецца. Так, у мяне для камандзіра ёсць груз. Зараз яму завязём. І так, дарэчы, тое, што калі ты лініва так гуляеш, вось гэта ўсе паляпшэнні, тыпу, о, я далёка... Блін, не тое. Я магу далёка грузы падбіраць, вось гэта ўсё. Тое, што ў звычайнай сітуацыі як бы нармальна, але мне патрэбна тую ж самую кнопку трымаць, ну, баланс. І сам такі, я возьму, забяру яшчэ штуку, якая яшчэ больш разарве мне мой баланс. Вось такія рэчы, абсалютна прям абсурднае пачынаецца. Тое, што павінна было паляпшаць мне геймплей, у выніку мне яго перашкаджае мне гуляць. Там прям шмат, что ли? Я, конечно, не заўважыў. Ён просто так доўга выкладваў. Ось, але бойкі тут, конечно, нават не бойкі, просто такія, типу, агрэсіўныя моманты. Калі б яны былі заўсёды, я бы ў напружанні нейкім быў, і, можа быць, я больш быў падрыхтаваны да гэтых сутычак, а з-за таго, што я боек пазбягаю, па сутнасці, у мяне зусім адрозніваючыся геймплей. А што там не даў? Дзякуй, ладно. Спрей будзе. Так. Можа быць, яму даверыць тут грузы, якія нам зноў жа не па дарозе, тому там нешта падбіралася аўтаматычна, вось гэта бескантрольнае пачынаецца.
В абсерваторыю мы ўсё роўна заедем зараз. Вестфорд Ноут няхай будзе. Хронабіолог можа... Хронабіолога даверым. І машыне кабзда, карацей. Прям... Я не думаю, што мы далёка за ёю едзем. З-за таго, што я доўга там лазіў, яна ўжо уся іржой пакрылася. Наш план зараз. Заязджаем да базы гэтага самага Government's Base, як яна. Дзяржаўная база, карацей. Заязджаем да яе. Па дарозе закидываем матэрыялы ў дарогу, якая тут амаль гатовая. Дзесьці тут яна павінен быць кавалак. Ось тут. Тут ёсць яшчэ ж для яго квест. Блин, я забыўся. Ну, забяром, потым вярнем. Калі машина у нас не зламаецца. Таня, як нам спусціцца зараз? На машыне-то. Бо я зараз сюды заехаў, невядомая. Ох ты ж, мне падаецца, дрэнна я прыдумаў. Так, машина, як мінімум, уже не под дождем. Добре. Покидаем яе тут. Заберу зараз груз для чела гэтага. Один из вазочка скину, усё. Вазочек толькі перашкаджаць будзе. Вось гэта ўсё. Ну там не так шмат. Я нешта думаў, што мне прям сур'ёзнае нешта. Не, пачакайце-ка, я ношу вазочку. Я ношу вазочку. Не? Вось оно. Отправляется в грузовичок. Ты отправляешься мне у заплечник. Бо можешь спотребиться. Зараз мы драбіну скарыстаем. Калі у нас яшчэ будзе цікава, калі... у нас две ёсць. Цудоўна, цудоўна. Мы дзесьці аўтаматычна набраліся гэтых драбін. Сэм просто прям за ўсім сочыць, малайчына. Падбірае ўсё, што патрэбна і не патрэбна. Так. Вось он груз для адзінокага камандзіра. У прынцыпе, я мог бы тут нават на машыне, можа быць, з'ехаць-заехаць. Не ўпэўнены до конца. Але ўсё гэта можа быць вельмі... Усё можа вельмі дрэнна скончыцца. Гэта квеставы ці не? Так, гэта квестава. І ўсё? Так, гэта ўсё. Калі машина можа нейкім чынам тут наверх праехаць, то я бы так і зрабіў. Бойка, драбіна спатрэбіцца. Так. Ну, мне падаецца, канкрэтна гэта драбіна, яна апынулася ў мяне выключна з-за таго, што Сэм паспрабаваў сваімі магнітнымі пачаткамі падчас бойкі падцягнуць амаль усё. Ну, як бы зразумела, што у мяне пачаткі гэты былі такія, яны не баявыя, яны таму і перашкаджаюць мне, нічога дзіўнага. Ось, просто што кіраванне таксама, я разумею, што геймпад як бы мае абмежаваную колькасць кнопак, і нават калі ты спрабуеш усё пад усе сітуацыі зрабіць, то не атрымаецца. Тут прям розныя рэжымы патрэбна пераключаць у персонажа, каб мець больш кнопак. А то атрымліваецца, он мяне на правы триггер гэта утрымліваць баланс. Ну што там пашкодзіў ужо сам. Вось, на правы триггер гэта утрымліваць баланс, ну, па тыпу цягнуць лямку ўправа, каб мне было зручней. Вы бачыце дрэвы, але тут хрен праедзеш з вами. Ну, давай, працісні. Працісніся, давай. Та паміж камянём і дрэвам лезем. Эх. Ёсць. Атрымліваецца, і гэта тая ж самая кнопка, за якую вы можете падымаць груз правай рукою.
То бок правы триггер цягну узаемадзеянне правой рукой. Як бы лагічна, лагічна, але блин, весь груз пашкодзіў увогуле. Таму што раптоўна мы вырашылі паскорыцца ў 10 разоў мацней. Давай. Я націскаю літаральна 0 хуткасць і я разумею, што мы там амаль вертыкальна едзем. Не такая разумная ідэя, як падавалася бы. Так, а дзе ў нас кавалак дарогі гэты? Тут дзесьці павінна быць штука, якая будаўнік гэтай аўтастрады. Ён звычайна яшчэ свеціцца. Дзе б ён мог быць? Кала ўсё яшчэ сядзіць на дрэве, так. Блин, што? Я зараз, каб вы разумелі, я ўвесь гэты час націскаў назад. І яно з размаху я паскорыўся і дзёбнуўся аб дрэва. Я разумею, што тут схіл, канешне, блин, но ён нейка ашалёна, быццам бы я паскарэнне націскаю, і зараз такое адчуванне. І зараз раптоўна ён спыніўся амаль. Быццам бы ў гульне няма такога па тыпу прям разгона тармажэння, а ёсць толькі рэжым, з якой хуткасцю мы едзем. А што гэта? А, гэта машына яшчэ адна. Так. Я спрабую зразумець, дзе здесь шасета будаваць. О, груз для музыканта. Мне эта дорога патрэбная. Вось там кавалак дарогі ёсць, так? Вось там ён пачынае, ну, скончваецца адзін кавалак. І дзесьці тут на гэтым схіле павінна быць... Нет, не тое. Альбо тут дзесьці. Гэта шахта? Тут увесь час шахта была нейкая. Мелкая. Слухайте, мне падаецца, я буду зараз вежу будаваць. А, вежа ёсць нават. Зараз мы вежай паглядзім, бо я не бачу, я прям не бачу. Спрабую, не атрымліваецца. Вось, глядзім, дарога. Яна павінна працягвацца прыкладна туды. І вось там спалучыць... А, яна прям там. Зразумеў, ладно. Ну, яно не вельмі відавочна было. Ну, там яшчэ перашкодзіла тое, што чалавек генератор паставіў. Каля гэтага генератара і схавалася кавалак шоса гэтага. Шаша наша. Вось тут мы можем выехать. Блин, не-не-не, не разломайся. Вось гэта зараз вялікае пытанне, як мы тут забяромся. Можа быть, я з машыны пачну зараз груз цягаць просто. Потому што машынка прям не жадае лезці наверх. Альбо вось зараз. Вось пакрыху. Оп. Адрамантаваць бы яе, а то яна ўжо ў ніякім стане.
Ралій, усе металы, якія ёсць, уся кераміка, якая ёсць. Я тут адправляюсь сюды, і хутчэй за ўсё наверх яшчэ штосьці застанецца. Яшчэ 400 металла і 480 керамікі. Ладно. Ну, зараз, можа быць, забяром ад нашага, напрыклад, ад дзяржаўнай гэтай базы. Дзе ён там? Вось там. Нам усё роўно патрэбна яму завесці. І ў абсерваторыю заехаць. У абсерваторыі, дарэчы, забяром. Там павінна быць шмат, там ужо 5 зорак. Там усяго павінна хапаць. Таму што гэты кавалак дарогі нам спрасціць падарожжа. Я думаю, мы... Ну, з-за таго, што я буду хутчэй усё абход ездзіць ужо. Нам, мне падаецца, да адзінога камандзіра будзе прасцей ездзіць таксама. Давайте тут на шашу выйдзем гэтую і аб'едзем трохі. Бо там усё роўна гэтыя агрэсіўныя чалы ўнізе. О, я нават, ведаеце што, я наадварот, я паеду да абсерваторыі ў першую чаргу і да камандзіра потым падаеду. Успомніла яшчэ чаго думала. Ой, зараз камер, ой, гульня. Вось, машынай будзе кіраваць. Цудоўна, дзякуй. Успомніла яшчэ чаго думала, пакуль з раніцы на працу збіралася. Я савай раніцай зомбі з некантралявальным струменем думак. Чакаю. Цікава. Заінтрыгавала. Каб вы разумелі, я ўвесь гэты час карыстаўся тыпу аўтаматычным кіраваннем машыны, так? Ну, тое, што ён аўтаматычна як бы захоплівае кантроль. І час ад часу гэты кантроль не дае мне нармальна з'ехаць з дарогі. Ён прям максімальна агрэсіўны такі. Тыпу, я буду поўнасцю цябе кантраляваць. Вось. Ён зараз перахапіў усё, як бы кантралюе. І не дае мне зваліцца з дарогі. Але час ад часу ён бярэ і такі, да і пофіг. Едь куды жадаеш, просто мне з дарогі скідвае. Паскарэнне ўключае, дык паскарэнне мне так і вылецеў. А мне чатку яшчэ чытаць. Так, і Дайхардман і Хікс усю першую частку у масках хадзілі. А Мелі сваіх псоў у намордніках трымае. Ці можа нават нейкіх кантралюе праз іх. Мне падаецца, маска гэта выключна... Там нейкія нават маскі ўзгадваліся. По-моему, нейкія фразы ўзнікалі. Я, можа быць, зараз, конечно, з персонай блытаю. Там пра маскі бясконца кажуць. Ну, як мінімум, у 5-й частцы персоны. Я просто прыкладна аднолькава... У адзін час я праходзіў 5-ю персону і першы Death Stranding. Прыкладна. І там у мяне некаторыя моманты могуць там са сваімі глыбокімі сэнсамі і яны блытаюцца. Паскарэнне адрубае аўтапілот. Зразумеў. Добра, дзякуй. Буду ведаць. У меня просто было ожидание нават отключить гэты аўтапілот, таму што он перашкаджае нам погляд. А Брыджит не носила тую маску. Брыджит не носила тую маску, якую потым Дайхардман носіў. Не, гэта ж... Там быў момант, калі апраналася... Яны ў пэўны момант пачынаюць карыстацца маскамі адзін аднаго, але там то ва ўспамінах нейкіх, то ў снах, нешта такое. Можа, Сэм увогуле пабачылася. Просто маска Дайхардмана гэта, па сутнасці, сінонім аўтарытэта такога па тыпу жалезнага. Маска Хікса гэта, ну, маска варыянта. І яны, дзе гэтыя маскі, у асноўным якраз такі актыўна выкарыстоўваліся ў першай частцы.
машинка прям уже нормально так натерпелась, скажем так. Так. Чел, ты тут вельми неудало стал. Ты можешь отойти куда-нибудь? Ладно. Погромался объехать нормально. Вот она достала для базы. И... А, я забылся материалы забрать. Там нечто по 500, по 600 забрать. Можно больше, на самом деле. Прям весь металл и керамику забирать отсюда. Так, не хапаю патыльника спочатку сказу, як у іспанській мові. Пытальника. Патыльника. Я не ведаю, что откуда у меня патыльник взялся, не пытайте. И набираем. Набрали 5 зорок на этой базе яшчэ. Віншую. Можна сказаць, гэта ўжо мы пакраху пачынаем... Можна нават пачыць тут. Ну, гэта насамрэч не так патрэбна было. І больше ресурсаў. Цудоўна. Мы зараз адсюль выграбім усе металы і кераміку. Нам на дарогу патрэбна. І мы далей яшчэ дарогу будаваць будзем, таму... Блін, адзіная машына можа зламацца ў любы момант. Я не тое, каб на мэтанакіравана раблю гэта на 5 зорак, просто удала пакуль атрымліваецца, што у нас вылетае на 5 зорак. Моя мэта, па сутнасці, гэта я жадаю... У першую чаргу я жадаю пабудаваць адзінокаму камандзіру доставка. У мяне ёсць жаданне дабудаваць... Блін, там пашкоджаны ўжо кантэйнеры, гэта ўсё. Трэба хутчэй ехаць, карацей, да логава Хікса, бо... Альбо Хікс, альбо не. Так, не забудь металла і кераміку. Бо я, падаецца, сваімі прыходамі я паламаю ўсё нахрен. Забраць ресурсы, так. Сторож, вось это тут. Забраць матэрыялы, мне патрэбна металы. У ідэале ўсё, што у вас ёсць. Нормально. Металы і кераміка. Нормально, гэта на один кавалак, ну там не на поўны кавалак дарогі, але на вось гэты кавалак дарогі дакладна хопіць. А вось на больше ўжо паглядзім. Так, але атрымоўваецца, што кожны з іх выконвае волю Брыджыт Амелі, і менавіта яны з гэтымі маскамі супадзення. Магчыма. Ну, гэта мае сэнс. Тое, што ты кажаш, яно магчыма так адзначна. Пытанне, што Хікс займеў сабе сваю маску ў гэтай часе. Што тады, калі гэта тэорыя... Ну, яна проста можа не распаўсюджвацца на две частцы, зразумела. Таму што, мала ли, ну, гэта ўсё ж такі другая частка. Але таму, чаму у яго свая маска? Ну, не свая, гэта можна было, і гэта не зусім правильно. У яго ёсць маска, просто яна іншая. Чыю волю ён зараз выконвае? Просто ў гэты момант ён тыпу выконвае волю Эйпек. Просто Эйпек яго і не цікавіць. А гэты самы Дай Хардман у гэтай частцы носіць маску лялькі, у сэнсе Чарлі. Так што, мне падаецца, сам сабе на сваё пытанне адказаў. Яны ўсё роўна, гэтыя два чалавекі хаваюцца за маскамі. Просто такімі лялечнымі гэтымі пластыкавымі. Не ў пэўным сэнсе, тут ўжо Дай Хардман пераносным. Зараз зноў будзе гэтая праблема забрацца наверх, але я спадзяюся, машына вытрымае. Дарэчы, чырвоная маска другой часткі не нагадвае Амелі? Нагадвала, так. Яна падобна.
Яна самага першага моманту нагадвала, але я такі, блін, яна з такім жа поспехам можа нагадваць і Троя Бейкера, таму што нагадвае Троя Бейкера. Я не ўпэўнены да канца, што такі сэнс закладваўся. З іншага боку, калі ён носіць гэтую маску, ён носіць гэты, як яно, забыўся, як падвеска называецца, гэта кіпа, не памятаю, карацей. Вось яе, і плюс яго доўгія валасы, ён вельмі падобны на Амелі у гэты момант. То бок, ну, калі поўнасцю скласці вобраз гэта, то гэта вельмі нагадвае Амелі, просто як здзек такі. Сімвол жанчыны з крыламі. Дарэчы, вось гэты сімвалізм, я думаў, нам пра яго распавядуць больш. Зараз для тых, хто не разумее, на тэрыторыях гэтых фанатыкаў часта можна пабачыць вобраз жанчыны, быццам бы там не з крылам. Не ўпэўнены, што яна з крыламі, але яна як багіня выглядае. Яны так як культысты літаральна за гэтага становяцца. Вось. Я думаў, гэтая тэма будзе развівацца далей, але яна не развілася. Яны проста узброены людзі Хікса, з сімвалізмам, які ніяк не патлумачыўся. Можа быць, дзесьці ў нататках ёсць. Вось, мы нататкі ж не чыталі, ні халеры. Можа быць, мы прапускаем. Типа, дарэчы, гучыць падобна на Кюпід. Я не ўпэўнены, але мне падавалася, гэта заўсёды было, типу, прамая спасылка. Типу, Сэм носіць свой амулет з сабою, такі, як Кюпід, так? А у Эмілі свой. Яны падобна называюцца. Як яшчэ адзін такой, па тыпу. Я думаў, што гэта спосаб нас пасябраваць за Эмілі. Вось. Вось такая у меня думка была. Это ў першай частцы, я так думаў. Але з-за таго, што гэта нікуды не прывяло, я такі, ну ладно, сімвалізм ёсць, але нікуды ён сюжэт нікуды не прыводзіць. Так, дзякуючы зараз гэтаму шасэ мы можам скіпаць усю небяспечную тэрыторыю з біці, якую мы там каля адзінокага камандзіра мелі, так? Я магу зараз просто вось праязджаць тут комфортненько і да адзінокага камандзіра, калі жадаю, заязджаць пры жаданні. Дарога адзіная абрываецца абсолютно раптоўна тут, але ў нас і лакацыя далей не адчынена. Мне бы адзінокаму камандзіру завесці, там у меня нейкі груз застаўся яшчэ для яго. Зараз яшчэ адзін падбяру, я прям бачу, што і ляціць нешта. Так, машына. Для яго у мяне шмат? Ці не? Ды нічога у мяне для яго няма. А чаму мне адзначае? Адзін набор. Не, давайте для адной гэтай штукі. Я хутчэй за ўсё выпадкова ўвогуле падабраў. Дойдем до раздатачнага цэнтра тут. І у ім адрамантуем машыну. Пасля гэтага нас чакае дарога уздоўж. Мы вернемся сюды да містера Impossible. Альбо зараз заехаць да містера Impossible. Там просто амаль як спуск такі да яго ідзе. Давайте да містера Impossible зараз, таму што там квест паблізу тут. І мы адчынім гэту лакацыю тады. І потым паедзем машыну ў ремонт. Блин, просто как галоўна, каб яна не зламалася раней. Я ў правильным месцам спускаюся, альбо я зараз прям промахнуўся? Падаецца нормально, дарэчы. Мы можем тут праехаць. Так.
Выезжаем. Тут 10 ось якраз таки будем Mr. Impossible. Там на 100% мне падаецца нейкія ютуберы будуць. Это Mr. Impossible. Потому что, ну, мы бачили вобраз там двух чэлаў. І мне падаецца гэта як типу чэлы, якія нейкай лухтой займаюцца на ютубе, вось такое. Прям вельмі тэматычна падаецца ім падыходзіць. Бяром іх дадатковы квест, мы насамрэч толькі падабраць яго, каб нам не патрэбна было хадзіць, бо я памятаю, у іх у нейкіх дзіўных месцах, карацей, квесты гэта знаходзяцца. О, бачце? Вось туды, там усё вярнуць у... Так. Хіральную скульптуру сабраць. Але ў нас машына разваліцца, калі мы паедзем адразу гэта рабіць. Таму мы просто забіраем гэта, як квест бяром і едзем адразу ў раздатачны цэнтр, каб адрамантаваць машыну. Бачите, я зараз канцэнтруюся на дарозе трошки, бо я баюся, што прадзяўбу машыну сабе. Нам бы вельмі гэтага не хацелася, правильно? Давай, машинка, едь. Едь, давай. Тут грузаў, дарэчы, навокал. Нешта прям шмат на гэтых гарах. Давай. Яшчэ груз для Mr. Impossible нейкі там валяецца. Зноў жа, які не проста будзе дастаць. Блин. Выборы. Просто ехать далей. А, мы можем праз низ проехать, в принципе. Давайте так и зробим. То есть там бейти не будзе. Я уздоўж берага просто проеду. Так. Пакуль машина не зламалася. Вось там патрэбны стікі канон. Стікі ган наш. Оп. Зловили. Не залезет тебе, так? Залезет. Все, по узбережжю просто едем и спешаемся уже, бо машинка зараз развалится. Давайте на паскарэнне. Галоўнае каменчик які не зачапіцца. Я чатку наханю яшчэ. Дайте мне просто момент. Бо не хочется застацца на гэтай тэрыторыі абсолютно без нічога, правильно? Вось. Нам яшчэ і кацэначку, што дзесьці паблізу ёсць BT. Але тут BT, наколькі я памятаю, ён толькі кажа, што ён тут ёсць. А насамрэч тут цішыня застаецца. Центр вось там ажно, так? Так что шукаем просто, по-моему, слева там спокойно заезжается, не без проблем. Во, мы яшчэ ў хіральную сеть вернемся. Так, машинка, давай. Не-не-не, давай, поднимайся. Ну.
Каб вы разумелі, я крыху націскаю назад, і яна прям уехала на метров 20 назад. Там крышачку по типу, як міліметрики такі, калі ласка, зрабі. І яна такая, не, я пройду 20 метров табе, і будеш зноў забірацца. Калі нават машина зараз зламаецца, мы хаця бы вельмі блізка да базы, так што не настолькі дрэнна, мы тут можам новую забраць. Якую. А дзе мы? А чаму мне хіральную скульптуру тут показвае? А, што яна тыпу тут паблізу знаходзіцца, я шакавала. Карця, я так, як і думаў, Містер Імпосібл гэта будзе грузы абы-дзе ў вельмі дзіўных месцах закіданыя. Вось такія квесты будуць. Па сутнасці, як выпрабаванне такое пад канец гульні, калі вы жадаеце займацца такім, то вы залазіце на розныя штукі. Што, ў прынцыпе, няблага. Даволі цікава. Так. Машыну мы тут прыпаркуем і самаадпачнём таксама. Бо ўжо і нармальна мы тут натусілі. Невялічкая дастава ёсць. Адзінае, што там ёсць груз для Хікса, які хутчэй за ўсё для Хікса, але я не ведаю, што там за бункер такі. Хацелася б туды даставіць, конечно. Але і пакідаць гэтае месца Містера Імпосібл, калі мы літаральна тут, не хочацца. Душ абавязкова, сам стомлены, душ яму патрэбны. Я хоць і на машыне катаўся большую частку часу, але ўсё роўна. Вось, дарэчы, ужо зараз, калі мы ў лейтгейме, мела бы сэнс пабудаваць гэтую канатную дарогу сабе. Так, для адзінокага камандзіра хтосьці яшчэ дастаўце, калі ласка. Для музыканта таксама хто-небудзь. Для Вестфорд Нот мы адтуль ужо з'язджаем. Для абсерваторыі таксама. Архітэктару хто-небудзь дастаўце, мы туды не едзем. Ранабіолагу мы таксама зараз не паедзем. Блин, колькі ўсяго, а? Просто па дарозе мы сабралі. Мы, дарэчы, даволі нармальна так рэсурсаў розных падсабіралі. Хімікаты адзінае можна перапрацаваць прямо тут. Яны, па сутнасці, толькі для паляпшэнняў там я бачыў. Для паляпшэнняў дарогі, напрыклад, ідуць. Але не патрэбны прям востра. З іншага боку, не, давайте няхай будзе ў машыне. Калі што, знайду куды скінуць. Просто гэтае месца таксама нагружанае. Сама, што ў тебе на спіне такое, што зараз я нясу? Для містера Імпосібл хутчэй за ўсё, так? Так. Кераміка таксама можа ў машыну ісці. Мне гэта сістэма аўтаматычнага збору неяк не вельмі падабаецца, гледзячы збоку. Я згодны, але яна спрашчае... Яна дадае трошкі, тыпу, я бы не стаў спыняцца на машыне, каб падбіраць большасць гэтых грузаў. Ну, я бы не стаў прерываць сабе паездку. Але яны некаторыя грузы мне прям па дарозе. Вось, і таму гэта прасцей. З іншага боку, гэта праблема, мне падаецца, што можна было бы пакінуць адзін груз, які варта падняць, і такі, о, груз, цудоўна. І ты не проста там тоннамі іх носіш, а ты выходзіш, ты забіраеш гэты груз, ён для цябе важны. Ось. Скажем так, інфляцыя груза, скажем, ёсць. Зноў жа, гэта як бы праблема проста баланса. Гэта штука зручная, але толькі з-за таго, што такі баланс.
Чаму было так зроблена, я не вельмі разумею. О, Долман. Ты стандартную фразу не Morning, кудаш? Sam. Так, стандартная фраза. Что-нибудь яшчэ? Sam, been a while since you had a proper shower, wouldn't you say? Угу. All Что-нибудь right, яшчэ? Sam. What do you say we head out and get to work? Ну, все, па сутнасці нават у яго не только шмат фразаў. Мне на столе там яшчэ... А, маска Хікса? Маска Хікса, вось гэтай палачкі дадаліся. Так. Давайте в душ. А так, аўтаматычны збор, я скажу, з даната робіць гульню зручнай. Зноў жа, моя праблема хутчэй у тым, што чаму такі баланс зроблены. Просто для падтрымання вось гэтай, ну, жадання забраць увесь груз, ну, то бок, як бы, як гэта, збірательства вось гэта дадаць у гульню, каб ты збіраў і адчуваў сябе гэтага лепей. Ад гэтага адчуваў гэта лепей. Ну, блин, я зараз усё, я здаюся, мне фраза не ладзіцца. Але сэнс, я думаю, вы зразумелі, што яно проста ёсць і яго шмат. Калі б я пабачыў адзін груз там раз на рэдкі момант, я б, блин, машыну спыніў, драбіну бы паставіў, куды там патрэбна залезці, і забраў бы яго, калі б ён быў рэдкай штукай. Вось так ён не такі рэдкі. Дарэчы, мне там груз некаторы трошкі... А, вось яшчэ, капаем. Трошкі інвентару парадак прывесці. Перапрацаваць тое, што не патрэбна ўжо. Вось гэта ўвогуле я выпадкова падабраў. Вось гэта не патрэбна. Гранаты гэтыя таксама падскончыліся. Усё, перапрацоўку. Замест гэтага мы зробім сабе... Гранаты, дарэчы, крывавыя тады атрымліваецца не толькі патрэбны. Таму што ёсць бумеранг. Для той же самой мэты, якую я выкарыстоўваю. Я зраблю одну гранату. Крывавую. Гэта на крайні выпадак. І можа быць яшчэ што-небудзь з баявога такога. Электрычная пастка. Электрычныя пасткі, дарэчы, даволі карысная рэч. Мне спадабалася карыстацца ёй. Толькі зараз я возьму нешта больш універсальнае. Мне патрэбна штосьці супраць роботаў будзе. Так, супраць мехаў. Давайте вось гэту. Дробовик у меня уже есть, тому все остальное як бы не вельмі важно. Калі я з роботамі зараз. А, там же біці на той тэрыторыі. Тады можа быць і гранаты лепей больш крываўк зрабіць. Нет, так, гэта ўсё. Мне сюды. Яшчэ раз я зраблю яшчэ крывавы гранат. Просто таму што мы хутчэй ўсё зараз пойдзем на тэрыторыю біці, калі ён там ёсць. Так, мистер Impossible у нас закінуў груз адзін зверху прям на гэты будынак, так? З тым, што мистер Impossible робіць, я думаю, што мне спатрэбіцца... А, нехто ўжо драбіны ставіў. Добра. Дзякую гэтаму чалавеку. Варта, можа быць, узяць дадатковыя драбіны для мистера Impossible, таму што гэта хутчэй ўсё будзе ў вельмі незручных месцах дзесьці. Ось, бачите? Ёсць. Пайду зраблю пару драбін. Выключна для гэтага. На усялякі.
Флешку одну не достала. О, мне падаецца, у першай частцы я зараз мне падаецца, але я зараз калі нагуляю 3 стрымы там 4, то мне падаецца, я зраблю амаль усё, што я рабіў у першай частцы, у сэнсе як дадатковага контенту. Я спрабую зараз, блин, можа не ўдала патлумачыў. Карацей, мне падаецца, я не так шмат зрабіў контента ў першай частцы дадатковага, каб прям, ну, я далёк ад поўнага выканання ў першай частцы. Я вельмі далёка ад платыны там, напрыклад. Не, можа быть, да платыны можа недалёка, я не ведаю, якія там умовы ў яе. Але глобальна, мне падаецца, я прям шмат чаго яшчэ не рабіў. І калі я праходзіў рэжысёрскую версію, я праходзіў для сюжэта, таму што я разлічваў, што рэжысёрская версія пашырае сюжэт. На жаль, я неправільна зразумеў маркетинг гэтага, там, типу, дадатковы контент, там, ну, карацей, там, так сабе, дадатковага контента. Як мінімум, асноўная сюжэтка не пашырылася ніяк. Яна сама па сабе даволі няблага закрылася, як бы сюжэтна. Дарэчы, наконт розных там металаў, якія мы пазбіралі, яго можна сюды ўкінуць. Піцу не данесла, таму Хікс завар'яцеў канчаткова. Вось піцу, мне падаецца, я рабіў да канца, але я гэтага, я памятаю вельмі так дзіўна. О, мне тут зусім не хапае, просто, мне трошки не хапае сплаваў, і тады ў мяне тут будзе яшчэ ваганетка. Манарейка гэтая. Давайте хутенька зробім, у нас такая магчымасць ёсць. Мо там менавіта нататкамі дадалі. Не, ну там ёсць яшчэ дадатковы контент, які там базы нейкія чысціць можна, контент по Half-Life нейкі дадалі, які я не бачыў дакладна. А мне неяк яно было самотна рабіць, ну, тыпу, я не хацеў, я думаў, я вельмі хацеў пабачыць новыя прям кат-сцэны нейкія, вось такое. І я гэта не пабачыў, а рабіць дадатковы контент па новай, у мяне па сутнасці па новай гульня, я як бы набыў на новым аккаунце, я набыў гэтую рэжысёрскую версію, і мне па сутнасці мне патрэбна было рабіць усё тое, што я рабіў, усю гульню, увесь дадатковы контент, каб зразумець, дзе там я чаго не бачыў. Half-Life не Director's Cut. По-моему, ўжо ўзгадывалі, але для мяне гэта новы контент, якога я не бачыў. Вось. Як бы у любым выпадку для мяне гэта атрымліваецца прайдзі гульню з самага пачатку да канца, парабі ўсе свае дарогі, якія ты не будаваў, ужо пабудуй па новай, пабудуй сабе ўсе ланцужкі гэтыя, і ты гэта ўжо рабіў ужо, ну, даволі глыбока і шмат. І вось гэта занімацца не хацелася. Ну, прям не хацелася. Так, я драбіны хацеў зрабіць, я зрабіў. Я хацеў забраць матэрыялы, я не забраў матэрыял. Давайте сплавы гэтыя возьмем адсюль. Толькі іх можна ажно 6 забраць. Давайте забяром 3 штукі. Это даволі сур'ёзная колькасць, і так. Можа быць, яны нам дзе-небудзь спатрэбяцца. Ось, то бок я хутчэй спрабую патлумачыць, што шмат контента, які я ўжо і так рабіў, і там дзесьці у невялічкіх момантах, гэта ведаеце, вось як было з Аланом Вейкам. У Алана Вейка ёсць New Game Plus, які дадае дадатковы контент. Там сюжэт як бы замыкаецца, цікава. І вам ёсць сэнс прайсці на New Game Plus, каб атрымаць сабе дадатковы контент. Таму што вы не пабачыце ўсяго за першае праходжанне. Але там дадатковага контента даволі мала. І не хочацца рабіць яго, ну, праходзіць усю гульню для там 20-30 хвілін дадатковага контенту. Вось прыкладна такое у мяне адчуванне было. Дарэчы, у гэтай частцы ёсць спасылкі на нейкія іншыя гульнявыя сюжэты? Падаецца, не, але ў першай частцы гэтага не было спачатку. То бок Half-Life і Cyberpunk дадаліся пазней, то бок сюды могуць дадаць таксама. З часам. У ДК былі гонкі, але я не праходзіў лохава. Ёсць гонкі былі ў першай частцы, але ў Director's Cut. Ну, тыпу, толькі ў Director's Cut. У арыгінале не было, гэта 100% не было. Это настолькі там прылеплены контент, так відавочна, што я нават мяне трохі збянтэжыла. Просто мне гонкі гэта не цікавы былі. Ось.
Я не кажу, што там прям дырэктар скат прям поўны правал, але для мяне гэта, скажем так, не тое, што я чакаў. Ну, мне не супалі чаканні. Але я хацеў сабе дэстрэндинг на гэтым аккаунце мець. Таму, у прынцыпе, я ў любым выпадку выйграў. Я і прайшоў яшчэ раз, і кантэнт сабе атрымаў, пераглядзеў усё. У чаканні другой частцы. Так, ну ён такі быў. З плюсаў я скажу, што ён быў добра палепшаны для, ну, як бы для новага пакалення кансоляў. Ну, я гуляў на PlayStation 4 арыгінальны Death Stranding, так? І ён быў, скажем так, PlayStation 4 гульня працавала, але месцамі яна прям складаненькая. PlayStation 4 напружвалася. Гэта не Pro была. Яна была, типу, старая прям. Вось. І ёй было складана месцамі. Прям складаненькая. Яна намагалася выдаваць гульню, але месцамі прям тормозила. Ну, як тормозила, такой, правісала ў FPS, а гэта ўжо адчуваецца. Калі на кансолі пачынае правісаць FPS, нешта ідзе не так. Ось, таму для мяне было прыемна прайсці яе яшчэ раз з дадатковым кантэнтам, палепшанай прамалёўкай, там усё гэта на 5 PS з больш высокімі кадрамі. Это было кайфовенька таксама. Апрануць маску? Якую маску апрануць? Так. А дзе я магу яе зараз апрануць? Ghost of Yotei? Так, не тое. Сам вылазь. Тут есть Ghost of Yotei маска? А дзе гэта тут павінна быць, не? Альбо сярод акуляраў? Няма, у мяне ёсць розныя акуляры. Акуляры, маска Хікса, залатая маска Хікса. Сярод шапак таксама не бачу. Нарэшце, наконт гулень, якія, можа быць, хацелася б пагуляць, гэта Ghost of Yotei. Я з вялікім задавальненнем прайшоў Ghost of Tsushima. І гэта прям кайфовая гульня. Калі вам падабаецца Японія, ну, по тыпу самурая, вось гэта ўсё, так? Я не пра Японію сучасную анімэ, вось гэта... Я не пра гэта кажу. Я кажу пра вось якраз такі такую, ведаеце, прям Японію феадальную, так? Ачму ранейшая гульня. Гэта... Ведаеце, я вельмі доўга чакаў, пакуль у Assassin's Creed з'явіцца частка пра Японію, таму што гэта напрашвалася нідзе ўсё гэтая тэматыка. Я доўга чакаў. Я чакаў яшчэ, самай там другой, трэцяй частцы Assassin's Creed, мне падавалася гэта вельмі лагічны працяг. Але яна ўсё не з'яўлялася. І я такі, ну ладно. Яны дзе заўгодна рабілі, толькі не там. І ў выніку, калі яны нарэшце дабраліся да гэтага, ужо выйшаў самы лепшы Assassin's Creed у Японіі. Гэта якраз такі Ghost of Tsushima. Максімальна японская гульня, максімальна прям перадае дух японскай феадалізму. Канфлікт унутраны галоўнага героя самурая, які уцекую, ему прыходзіцца змагацца з сабой, каб літаральна як бы перамагаць ворагаў уцекую. Ну, карацей, вось гэта. Там хоць і даволі хутка ён да гэтага прыходзіць, але ўсё ж такі гэты момант ёсць, як падымаецца гэтая тэма гонару. Ось. Вельмі цікава, вельмі сюжэтна цікава, мне спадабалася геймплей, начму ранейшая гульня. Ось. І нейкія механікі, якія там зробленыя, просто цуд, на мой погляд. Ось. Хацелася б, можа быць, у Ghost of Yotei пагуляць, але зараз неяк адчынены сусвет, мне зараз Death Stranding другі вельмі адчынены сусвет закрыў. Жаданне. Я бы, можа, хацеў нейкую гульню больш простую, менш нагружаную сюжэтна, так, парэфлексаваць. Чалавек, кого мы ратуем, заўсёды ён даў нам маску. О! Вельмі лёгка я неяк забраў. Ладно.
Зараз униз яшчэ з'ездзіць. Там тэрыторыя BT, там нам іх прыйдзецца чысціць хутчэй ўсё ўсіх. Silent Hill. Магчыма, дарэчы, другі Silent Hill ёсць у падпісцы на PlayStation. Ось, таму гэта вельмі такі верагодны варыянт. Я пакуль не вызначыў, так? Ну, давайте адзначым гэта. Я пакуль не вызначыў, што я канкрэтна буду рабіць. Я выключна з таго, што гэта будзе толькі праз некалькі тыдняў, я там пакідаю сабе момант, я просто вырашыў бліжэй да той даты, каб не паабяцаць вам адно, а потым я змяню меркаванне, правильно? Я лепей буду просто абіраць штосьці, што вось мне зараз хочацца. Так. І каб гэта на тым пакінуць, я там гэта і пакіну, карацей. Так? Будзем вырашаць гэта бліжэй да даты. Але разважанні ёсць. Можа, хацелася бы і Silent Hill, хацелася бы і Ghost of Yotei. У мяне ёсць Spider-Man другі не пройдзены, хацелася б таксама яго прайти. Ён даволі файн. Мне вельмі спадабаўся першы, ну, гэты, які, ну, карацей, Sony PlayStation, карацей, Spider-Man, я забыўся. Апошняя серія, якая выходзіць. Яны даволі крутыя. F таксама цікава. На F, праўда, я так гляджу, людям не спадабалася вельмі F. І ў мяне трошкі з гэтым пытанне, таму што людям не падабаецца бойка. А мне цікава, блин. Я жадаю, мне з-за таго, што людям не падабаецца гэты Silent Hill, а Silent Hill, звычайна, блин, і не падабаюцца ўсім. Таму я спакойна гэта ўспрымаю. Мне цікава за гэтага яшчэ больш. Таму што, звычайна, ёсць традыцыя хайніць любы Silent Hill, які выходзіць. Ёсць такая традыцыя ў фанатаў Silent Hill, ненавідзець Silent Hill. Есть такая штука. Так, вось гэта яшчэ. Все, гэта грузавічок. Бо нам перашкаджаць будзе. Я вось так і не зразумеў, у нас ворагі ёсць ці не? Мне паказвае, што наперадзе хтосьці ёсць. З F ёсць пытанне, бо там на часіка сюжэту лаецца толькі ў іншых праходжаннях. Часіка. Частка. Сюжэту даецца... Да, даецца, яна не лаецца. Частка сюжэту даецца. Яна не часіка сюжэту лаецца. Яна... Вось. Толькі пасля праходжання. Вось гэта мне не падабаецца. Ну... О, блин! Адкуль ты ўзяўся? Бежи, Сэм! Бежи! Так. Я не заўважыў яго, я не ведаю, я чатку чытаў і неяк прадзяўбаў момант, калі мне... Адчапіцеся! Ну что мне их? Гранатами? Давайте этим сам попробую. Возникать они, конечно, не избираются. Возникли. Только я сказал. Я ничего не уроню со своего груза. Это не мое. Покуль подбирать... Але... Давайте подберем. Я буду с собой. Гэта глюпы шыі ў маім тэлефоне, я зразумеў. А, вось оно. І вось чаму я яго не заўважыў. Ён хуткі капец. Давайте... Як звычайна. Не атрымалася. Ладно. Да, чапіцеся. Можа ўжо просто падрацца з імі і ўсё.
Ведаеце што? Я спрабаваў па-ціхаму, але драбавік будзе вырашаць зараз. На табе. Раздзяўбаў. Психічны. На стрыме патрэбна 4 разы прайсці гульню, каб зразумець сюжэт, а наколькі доўгая яна? Нават у нерэпліканце табе на іншых праходжаннях даюць пачаць з моманту, дзе сюжэт мяняецца, а ў F4 раза ад пачатку да канца. Ну, у Нір Аўтомата, напрыклад, сюжэт прям моцна змяняецца. Типу, прям моцна змяняецца. Таму, ну, я кажу пра не... Я разумею, што гаворка пра рэпліканта, але, напрыклад, Аўтомата мне там... Я не прайшоў рэпліканта. Вось. Аўтомата мне спадабалася тым, што там прям сюжэт змяняецца, і табе цікава праходзіць другі раз. Табе кропка гледжання змяняецца, ну, як бы шмат чаго. Гэта важна. Дзе там залаты гэты? Шустры. Вось ты. Драбавік нейкі ультыматыўны, я вам скажу. Ён супроць усяго мехаў, біці, пофіг. Зараз набярэмся тут хіралія гэтага. Так, а груз які мне патрэбны? Ён зверху, правильно? Правильно. Таму мы ідзем на лесвіцу і па лесвіцы гэта ўсё вырашаем. Толькі пап'ем трошкі вадзічкі нашай. Так, але у F ідзея падачы сюжэту ніякого аўтамата, як у рэпліканце. То есть сюжэт, то бок сюжэт плюс-мінус той, так, але мяняюцца дэталі. Ну, гэта трошкі дэматывуе шчыра. Я бы, можа, лепей тады бы рэмейк перапрайшоў, ну, прайшоў бы, потому што я не праходзіў другую частку Silent Hill. Вось, мне было бы, падаецца, цікавей. Плюс людзі скардзяцца на баёўку неяку Silent Hill F. Я не ведаю, наколькі гэта актуальна, насамрэч. Потому што, зноў жа, я кажу, гэта традыцыя у фанатаў Silent Hill, гэта скардзяцца на Silent Hill. Не любіць Silent Hill, гэта фішка з фанатаў Silent Hill. Я не удакладняю, конечно, якія часткі, таму што заўсёды ёсць людзей, якая частка ім падабаецца больш, якая менш. Так, вельмі хутка прям праснуўся. Давайте, можа, залатог гэтага яшчэ вынесем? Куды ён падзеўся? Ён такі хуткі, што проста знікае прям. Трэба знайсці нейкі шлях наверх. А, вось он дзе. Туды і не забярэшся так-то просто. Так, тады давайте стікі ганом забіраем просто і ўсё. Оп. Груз. Ёсць? Мы вернули весь груз, мы по сути можем убираться из этой территории. Зараз залаты на нас вылетае з размаху. Ось он там ёсць. Носіцца, бачыце? Ну хуткі капец. Не кажыце мне, што ён зараз на нас реально высыпецца. Попить. Выбрались, падаецца. Але па сутнасці гэтую тэрыторыю біці можна реально вынесці просто дробавіком. Пабегаць і ўсё пастраляць. Ой, што я не то націскаю. Так,
Ремейк другой часткі, на мой погляд, неблага атрымаўся. Я не ведаю, таму што зноў жа я гуляў у першую частку, я паспрабаваў пагуляць у першы Silent Hill, калі ўжо тыпу у 14-м годзе, у 15-м. Мне было жудасна. Я гуляў у іншыя хорары ў той момант, і як бы яны не настолькі цяжка ўспрымаліся, як першы Silent Hill. Вось, яна прям умее нагнятаць, на мой погляд, псіхалагічна. Такі просто па псіхалагічным ціскам сваім. Але за гэта мне і падабаецца Silent Hill. Яны цябе не тым самымі, не скрэмерамі пужаюць, яны пужаюць цябе атмасферай, ну, увогуле падзеямі. Ты пакрыху, калі табе даюць, скажем так, магчымасць падумаць у гульне. То бок цябе не пужаюць такі, о, вось гэта жудасна, і вось гэта жудасна, бойся. Вось зараз жа бойся, чалавек. Што насамрэч прытупляе, калі ты, ну, прытупляе адчуванне страху. А вось гэта нагнетанне, яно на мяне працуе значна лепей. У сэнсе таго, што мне цікавей гуляць тады. Можно ее вынести катошкам. Угу, окей. Логично. Это был вариант. Ну, карацей, пакуль гэта ўсё, я зноў жа, я кажу, гэта на ну, такое, на адчуванне. Таму што, можа быць, просто, калі дойдзе да гэтага, я вам паабяцаю зараз, і такі, не, я не ў настроі. І я зараз не ўпэўнены. Калі я быў у настрою гуляць у ремейк Silent Hill на рэлізе, то зараз гэтае, ну, жаданне трошкі падспала. Мне зараз хочацца чагосьці, ведаеце, пасвятлей. Мне тут сама шкада было ўвесь усю дарогу. Мне хочацца нешта такое расслабляючае. Не ведаю. Пакуль не прыдумаў. І просто не ўпэўнены, я магу змяніць сваё меркаванне ў любы момант. Так што пакінем на потым рашэнне. Будзем бліжэй да моманту вырашаць. Я дакладна не читаю зараз адчынены сусвет, таму што Death Stranding 2 вялікая гульня з адчыненым сусветам. У нас не так даўно была экспедыцыя 33, таксама з вялікай колькасцю даследавання. Я бы жадаў чагосьці больш лінейнага і больш расслабленага, можа быць. Альбо, можа быць, я нават думаў над чымсьці такім, ведаеце, бессюжэтным. Просто пагуляць тое, што не праходзіцца нармальна. Напрыклад, Kerbal Space Program. Як прыклад такі. Нармальная альтэрнатыва. Абсалютна нешта іншага тыпу, ведаеце. DOS 2 расслабляюча. Ну, у DOS 2 даволі нагружана сюжэтам. Я таму думаю, як поўнае праходжанне не гатовы падпісацца, таму што я жадаю сабе гульню, якую я магу пагуляць, ну, недоўга. Вось. Ёсць, дарэчы, наконт бессюжэтнага, чмурэнная выйшла гульня Ball X Speed. Калі вы не гулялі, гэта проста бомба, я вам скажу. Вось яны, Mr. Impossible. Я напишу назву трошки пазней, зараз яны дагавораць. 100% нейкія, блин, гэтыя самыя ютуберы. Я не ведаю, што за яны, зараз там, можа, твары іх пакажуць, калі мы кіпы падключым. Зараз я назву таго, пра што казаў у чатку дакіну. Пішацца прыкладна так. Я не ўпэўнены, можа быць без прабелаў. Ball X Speed. Гэта, ведаеце, быў арканоид, я не памятаю, ён, па-моему, арканоидам называўся. Вы, карацей, платформай кіруеце і адстрэльваеце сабе кубікі на экране. Вось гэта яно, толькі памножанае на... Для тых, хто ведае, зараз гэта спасылка будзе для тых, хто разумее, хто гуляў у Баллатра, то гэта, па сутнасці, вось гэты арканоид памножаны на Баллатра. Як ідэя канцэпт Баллатра адбітай перайначвання механікі таго, што ўжо старой гульні нейкай, якая маецца. Вось прыкладна такога ўзроўня. Вельмі зацягвае, вельмі крута.
Так, вось он, Mr. Impossible. Атрымаў свой заказ. Дэталі тлумачыць бессэнсоўна, таму што я пайду просто расказваць вам механікі, таму што гэта крутая гульня геймплейна. Калі вам падабаўся арканоід і вы закідванне гэтай шарыкамі і падабалася розны там бонусы атрымліваць і працягваць там нейкае, ну, ведаеце, карацей, гуляць гэта падобнае, то я думаю, Ball X-Speed вы прям заліпнеце надоўга. Таму што яна глыбокая прям. А чаму я галаграму Дай Хардмана тут атрымліваю ад гэтых чалаў? Хто вы такія чалы? Got us all linked up, did you? The chiral network, huh? Looks like this thing's loaded with all kinds of sick info. Way different from the stuff we used to have. I wonder if it'll be enough to make us feel something again. To feel alive. Probably depends on how we use it, you know. Anyway, this isn't the only thing we've been waiting for. Yeah, we've been dying to meet someone who can test the limits of the human condition. Think you can do it, bro? Can you become the ultimate badass who rises to our... Яны мяне напружваюць Well, прям. while you mull it over, you might just want to check out the color data we shared. It's just your style. Can use it to customize your vehicles and shit. Also toss in some data for your most hardcore buddy. In case you wanted to trick out your structures and stuff. Give them some extra special flair. Мне ад іх вайп ад двух персонажаў у Disco Elysium, якія да машыны Кіма падыходзяць і правяраюць. Я не буду дакладна пра персонажаў казаць, каб удакладняць. Ось. Яны, да не праблема ў тым, што яны дзеці. Тыпу, ну, як бы да пофіг абсалютна. Яны проста раздражняюць. Ось. Гэта мне падабаецца іх як бы я разумею іх драйв, тыпу там, ну, па тыпу лезть куды не лазілась, так? Мне падабаецца гэта. Але яны нейкія па тыпу як пластыкавыя, ведаеце? Не, у меня канкрэтна, ведаеце, яны быццам бы наіграныя, вось занадта ж фальшывыя, вось такое для мяне. Вось у мяне з гэтым іх праблема. Усё, як яны кажуць, нават фразы ангельскія абароты, якія яны выкарыстоўваюць, каб сказаць, якія яны клёвыя, як яны там імкнуцца да вышэй, мацней там і гэта ўсё. Але нейкія прям ненатуральныя. То бок гэта не тыпу чалавек, які мне гэта вось падабаецца, і я гэта фігначу. А яны такія па тыпу паглядзі нам важнее, каб на іх звярнулі ўвагу аб тым, якім падабаецца. Вось так неяк для мяне яны гучаць, яны па тыпу фальшывыя, яны не ведаю, нешта як не жывыя. Так. Якая у вас сувязь да раней была? See, we've been alive since before the Death Stranding. I reckon that makes us over 100 years old. Impossible, right? We were caught in this freak accident back when it first kicked off. But after spending 21 hours on the brink of death, we came back to life. An impossible resurrection. Ever since then, we haven't aged a bit. An impossible story. Яны кажуць пра Death Stranding, быццам бы ён адбыўся 100 гадоў назад, толькі ён не 100 гадоў назад адбыўся. Прям, ну, не. Вось галасы, я нават не знешні выгляд, да знешняга выгляду нармальна, яны картонныя канкрэтна для мяне за таго, як яны размаўляюць. Вось выключна, што яны кажуць і як яны гэта кажуць. We want to see what human beings are truly capable of. It's when we witness the impossible become possible that we remember what it means to be alive. You know what I mean? You're a living limit breaker. Even though we won't ever grow old, we've got to die someday. And even though you still age, it's impossible for you to die. Can you blame us for finding you fascinating? What can this undying badass do? Take it to the limit and beyond, bro. Yeah, sounds like us. Not like there's any other twins out this way. Зараз послухаємо повністю. We have run into some other folks. Yeah, who have all been shit. No, what about that Не, ну fish типу, that ёсць had potential?
ёсць яны просто занадта экспрэсіўныя ў параўнанні са стрыманымі японскімі паводзінамі астатніх персонажаў. Тут просто хапае і ну іншых тыпу людзей просто якія спакойна размаўляюць. Ёсць эмацыйныя персонажы. Просто ведаеце, ёсць Хікс эмацыйны, так, і экспрэсіўны, а ёсць вось гэтыя чэлы. І вось уявіце сабе іх на месцы галоўных злодзеяў. Эмоцыя нават і не блізка не та. Я нават не магу зразумець іх эмоцыю, як бы, ну вось як бы канкрэтна. Не ведаю, вельмі наіграна для мяне. Thanks, bro. Hey, keep in touch, would ya? Do some more shit for us. Yeah, like those orders we just posted for you. You'll find them all sprinkled about the place. And each is designed to push your ass to the breaking point. Can he go above and beyond? Some might even go as far as to call these challenges of ours impossible. It'd be pretty damn cool if you could prove those people wrong. And if you manage to complete all of them, then we'll give you something even fucking harder to top it all off. So long and good luck, sir. Мне падабаюцца ідэі іх квестаў, то бок, і мне падабаецца канцэпт персонажаў. Мне не падабаюцца акторы агучкі нават, я бы сказаў. Я не ведаю, гэта можа быць і гэта сапраўдныя людзі, і гэта яны так і размаўляюць, і шоу нейкае вядуць, і так яны таму ім размаўляюць. Я думаю, для фанатаў гэтага шоу гэта ачмурэнны падарунак. Для мяне, ну, не настолькі. Так, вельмі небяспечная штука нейкая для дастаўкі ў лабараторыю. Я жадаю да БПАС даставіць. Дарэчы, моя памылка, што не, гэта не Хікс, а гэта адсутнасць аватаркі. Карацей, гэта хутчэй штука, якую мы даставім, гэта не Хікс, а ніякі не Хікс. Гэта проста адсутнасць аватаркі туды. Ось. Это моя памылачка. Я думаў, што Хікс. Гледзячы на час, ведаеце што? З-за таго, што перавялі гадзіннікі, у мяне таксама змясціўся трошкі графік працоўны. Я як бы буду працягваць працаваць як звычайна. Ён часова змяніўся на пару тыдняў, таму што не ва ўсіх краінах адначасова пераводзяць гадзіннікі. Вось, я не ведаю, на колькі тыдняў, дарэчы. Я не ўпэўнены, калі ў мяне назначаны якія сустрэчы сёння. Таму што ўсё перасунулася. Ну, як бы ёсць змена. Я нават не ўпэўнены, у які бок, там раней, пазней я буду сядзець працаваць. Таму я бы, можа, зараз пабег бы працаваць. І там, можа быць, заўтра буду ведаць дакладна ўжо, што ў мяне дзе па раскладзе, бо я не зазіраў у свой календар. Вось. Працягнем далей заўтра. Зноў жа з гэтымі містарамі Impossible. Для іх квесты давайте паглядзім. У іх, дарэчы, стандартны заказ толькі нейкі. А чаму яны казалі пра суперкрутыя заказы ў іх? У іх адзін толькі заказ, і той просто даехаць да чэла. Ладно. Дастаўка для БПАС, то бок апошнюю кавалак мапы мы адчынім заўтра. І мой план такі. Памятаць, у нас у караблі ёсць вось гэтыя збіраюцца чалавечкі тыпу такія. За кожны адкрыты бункер, ну, схаванае месца, там, дзе людзі жывуць, дадаецца па яшчэ аднаму дадатковаму. Я вось думаю, што мы якраз такі гэта запоўнім, паглядзім, што гэта дасць нам. Машина наша уже даволі пашкоджаная. Давайте я вас хутенька адпраўлю, каб машина не сапсавалася да заўтра. Нам на яе яшчэ катацца заўтра прыйдзецца. Так, Сэм, садись, адпачывай. А я зараз пагляджу, хто ў нас што робіць. Глядзім. Бачу зараз, Курысу зараз малюе. Усе на месцы зараз у Hollow Knight. Я сёння у вас да Курысу адпраўлю, бо усе на месцы я да вас даволі часта адпраўляю. Давайте да яго. Да яе, выбачаюся. Да Курысу адправімся, паглядзім, як яна малюе. Калі жадаеце, завітвайце да усе на месцы. Аргана, калі можеш, калі ласка, дай шатаут, калі у цябе ёсць магчымасць зараз. Ну вось, бо у мяне дакладна зараз не атрымаецца. Жадаю вам добрага дня, жадаю вам добра адпачыць, калі вы адпачываеце і калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Вось. А заўтра мы адчынім апошні кавалак мапы і паглядзім, што ў нас там можа нешта пакажуць. Вось. Да пабачэння.